Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. На чалавека палююць часцей, чым на звера. Іншыя гома сапіенсы, вядома. Прынамсі, ягоны анёл-ахоўнік схаваўся, мусіць, вунь за тую аблачынку. І роспачна захінае светлы твар лёгкімі рукамі, каб не бачыць перапэцканага гразёю крывёю падапечнага. Тою шчаміўся спінаю зарослую кісліцай яміну пад вывернутым карэннем сасны і дрыжыць ад стомы і адчаю, і дыхае хрыпла і хутка, як і належыць зацкаванаму зверу. І ўжо, мабыць, нічога чалавечага не засталося ў ягоных запалых вачох. Хіба той самы сіні колер, за які сябры называлі яго Валошкаю. Чалавек, нібыта спрабуючы пазнаць самога сябе навобмацак, праводзіць па зблажэлым твары рукой з тонкімі доўгімі пальцамі. Рагі гразі і крыві размазваюцца па скуры. Вось цяпер ён цалкам выклікаў бы адабрэнне ў сваіх улюбёных старагрэчаскіх кінікаў. Зліўся з прыродай. Шкада запозна. Ён нават усміхаецца куточкамі пакусаных вуснаў. Над галавой праляцеў авадзень, чалавека скаланае. Зумканне здаецца па-здрадніцку гучным. Нібыта на гэты гук прыйдзе пагоня. Заплюшчвае вочы і прыслухоўваецца. Ціха. Ніколі не думаў, што ягоная магіла будзе такой зялёнай, прагрэтай летнім сонцам. Што ж, родная зямля, дзякуй табе хаця б за гэта. Ці я не змог даць табе волі, ці ты не схацела такога дарагога дарунка.
як у Фрынесе Сматрыцкага. Разявілі на мяне свае пашчы, як варожыя пашчы, напоўненыя здрадлівымі і фальшывымі словамі. Узялі ў свае рукі сякеры і шукаюць маю душу для таго, каб яе загубіць. З усіх бакоў сеці, усюды ямы, з усіх бакоў ядавітыя джалы. Чаму яны з сябрамі заўсёды уяўлялі радзіму ў абліччы чароўнай дамы, няшчаснай і адначасова жорсткай, за якую варта памерці і ад якой нельга чакаць удзячнасць. Рамантыкі. Ці то здаецца, ці сапраўды да птушынага аркестра далучаецца медзь далёкага сабачага брэху. Уся істота чалавека зусім па-жывёльнаму ўздрыгвае і намагаецца ўцякаць, але цела ўжо зрабілася часткай зямлі. Пагоня спозніцца. Што ж, зацкаваны звер назаўсёды застанецца ў зялёнай яміне. Скрозь густыя шаты дрэваў сеюцца сляпучыя сонечныя прамяні. Яны ўтвараюць лесвіцу, ніжняя прыступка на самых грудзях чалавека, а верхнія губляюцца ў зялёна-блакітнай вышыні. Яшчэ адно, што трэба аддаць зямлі. Чалавек дастае з-пад лахманоў скрываўлены скрутак і апошнім намаганнем непаслухмяных цягліцаў хавае яго глыбей пад выварачанае карэнне сасны. Сінія-сінія вочы чалавека на звярыным у крыві гразі абліччы спыняюцца на краі маленькай аблачынкі, бачнай праз акенца ў зялёных шатах. З аблачынкі светла-светла усміхаецца анёл. Выбар быў невялікі. Або невыносная нуда палітзаняткаў, або спартыўная секцыя, або дабрачынная дапамога самотным старым. Магдаліна выбрала апошняе. «Ой, ну ты няхайніца!» – жахалася аднакурсніца, паўнаватая, ружавашчокая Светка, сібірачка. «Побач з табою неёмка прызнавацца, што вучымся ў літінстытуце. Ой, ну хоць бы куртку на плячы зацыравала». Клопаты пра знешнасць перашкодзяць майму унутранаму самавыяўленню, рагатала
невыносная Магдаліна, рассякаючы чарговую лужыну замшавымі чаравікамі, заляпанымі маскоўскай гразёю. А пра літінстытут я ўвогуле змаўчала б. Падумаеш, гонар, грамадскае даручэнне. Думала, хоць тут, у элітарнай установе, няма такога маразму. Будзем казаць старэчым, што мы з ЖЭСа і кропка. Ой, ну што ў табе жаноцкага, абурылася Светка. Я ўяўляла, што беларуская дзяўчына мусіць быць блакітнавокая, светлавалосая і лагодная. А я? Я не тыповая. Магда прычасала непаслухмяныя валасы рукой, ведаючы, як гэты жэст не падабаецца акуратнай сяброўцы. І ўвогуле, я шляхцянка па паходжанні. Можа, ува мне генетычна закладзена, што без прыслугі нічога рабіць не ўмею. Магдаліна Дарбут нагаворвала на сябе. І рукі ў яе былі ўмелыя, і сама яна стройная, гнуткая, валасы цёмнай капой вабіла вока нават у самай нязграбнай вопратцы. Прыгажосць, якая не ведае сама сябе. Бровы ўзлятаюць, гарэзная крыху здзіўлена, і ў тонкіх рысах твару чаканне шчасця і палёту, і неўсвядомленая трывога, як на карцінах Батычэлі. Вось толькі сустрэнецца з паглядам зялёных вачэй выпадковы залётнік. І свой пагляд адвядзе і пашыбуе далей да лагодных і зразумелых. А веснавыя сонечныя зайчыкі скакалі па лужынах, па мокрым каменні брукаванкі, зазіралі ў сляпыя вокны двухпавярховых прысадзістых дамоў, нібыта адтуль маглі выглянуць шчаслівыя абліччы. Але гэта быў раён камуналак. Некалі жылі тут шаноўныя купцы. Ружавелі круглыя твары іхніх жонак, грэліся на вокнах таўсматыя коткі. Магчыма, што з цікавасцю паглядалі тыя жонкі, як вядуць на кайданах па вузкай брукаванай вулцы удзельнікаў разгромленага ў паўночна-заходнім краі расійскай імперыі паўстання. Але Магда пра гэта думала роўна столькі ж, як і вераб'і, што купаліся ў лужынках перад бруднымі пад'ездамі. Задача дзяўчат была нескладаная. У дэканаце ім выдалі спіс адзінокіх старых. Належала наведацца па кожным адрасе і распытаць іх пра надзённыя патрэбы. Вядома, гэта не азначала, што ўсе патрэбы будуць задаволены, разумелі гэта і старыя. Галоўнае, што да іх нехта прыйшоў, пагаварыў пра набалелае, выслухаў. О, гэта ж гатовыя сюжэты для апавяданняў, бурчэла Светка, калі яны прабіраліся доўгім цёмным калідорам да чарговага пакойчыка. А
там прапахлы лекамі апошні прыпынак чалавечай дарогі, якая са скрыжавання юнацтва бачыцца бясконцай і прывабна таямнічай. І нельга нават падумаць, што калісьці давядзецца апынуцца на такім жа сумным прыпынку. Кожны візіт паўгадзіны. Надта ўжо радаваліся гаспадары маладзенькім гасцям, і Магдаліна да засмучэння сяброўкі не магла не затрымацца, ды і самой было цікава паслухаць, параспытваць. Высязызлая, нізкагалосая старая, з ранічнай усмешкай на тонкіх вуснах распавядала пра Маскву 30-х гадоў, паказвала выцвілыя афішкі і праграмкі канцэртаў, нават дала пакруціць у руках чорны карункавы веер з ручкай са слановай косці і перламутравы тэатральны бінокль у футарале са змейнай скуры. Старэча, сухі і светлы, як букет міналагодняга быльнягу, у незвычайна прасторным пакоі з паўкруглымі вокнамі, відаць, колішняй гасцёўні, натхнёна распавядаў пра выступ Маяковскага у клубе іхняга завода. Былі не вельмі цікавыя візіты. Са скаргамі на падступных суседзяў. У кватэры Сары Майсеўны Міхельсон, якая паводле жэсаўскіх спісаў лічылася адзінокай, выявілася цэлая куча сваякоў рознага ўзросту. Чарнавокія малечы ганялі па калідоры на самакаце і гарлалі: «Бабця, бабця, да цябе прыйшлі, бабця!» Кватэра нумар 6 была гэткай жа вялікай і няўтульнай, з доўгім цёмным калідорам, як тунэль у цаглянай скале. Іван Канстантинович Хмель, самотны пенсіянер, жыў у самым далёкім ад увахода пакоі. Добразычлівая суседка падвяла дзяўчат да дзвярэй, але папярэдзіла ціхім шэптам: «Ён наш Канстантинович дзівак, добры чалавек, дворнікам працаваў, але, ведаеце, не любіць размоў. Так што не крыўдуйце, калі і з вамі размаўляць не захоча». І знікла у адным з пакояў. Ціха, недзе капае з крана вада. На жоўтай сцяне партрэт Гагарына у авальнай рамцы. Гагарын бадзёра падміргваў: «Паехалі!» Але Светка і Магда чамусьці нервова пасмейваліся і не наважваліся пастукацца да дзіваватага брамніка. Нарэшце сібірачка выпхнула наперад, як заўсёды, сяброўку: «Ты у нас эмансіпіраваная, дык ты і стукайся». Дзяўчаты пастукалі. Асцярожныя крокі сціхлі па той бок дзвярэй. Нехта стаяў аддзелены ад дзяўчат тонкай фанерай і хрыпла дыхаў.
Ай, пайшлі адсюль, мармытнула Светка, але з таго боку пачулася рыпучае: «Хто там?» Пасля доўгіх тлумачэнняў, дакладненняў дзверы расчыніліся. Хударлявы старэча з кульбачкай пазіраў на нечаканых гасцей сінімі, як веснавое неба вачыма. Нібыта рэнтгенам прасвечваў. Ніякіх скаргаў. Усяго яму хапае, таварышы юныя цімураўцы, усяго яму адваліла жыццё нават звыш нормы і паветра, і прасторы, і волі, і добрых людзей. Іранізую яшчэ. Дзяўчаты ветліва развіталіся і рушылі прэч. Стары глядзеў яму след сінімі вачыма. Вось табе і маеш. Быццам жывуць, як у Бога за плячыма, толькі смажанага лёду не стае. Ціха прагаварыла сама сабе трохі пакрыўджаная Магда. Стары, відаць, меў надзвычай востры слых, таму што адразу пачуліся ягоныя крокі і рэзкі нават уладны вокліч: «Паненкі, зайдзіце!» Вузкі, як саркафаг пакойчык, завешаны паліцамі, фотаздымкамі ў рамках. А кнігі? Магдаліна так і прыліпла да іх. Старыя, у скураных парэпаных вокладках, на карашках назвы «З'яццю блок», «Цючаў», «Лермантаў», нейкія польскія кніжкі, побач з мастацкай літаратурай, тамы па хіміі, фізіцы, біялогіі. Велізарны том у чорнай вокладцы «Алхімія». На падлозе, на падшыўцы часопіса «Хімія жизнь» стаяла скрынка. У шчыліне між накрыўку і кантам паблісквалі шкляныя прылады. Логавішча чарадзея. Светка паказала вачыма на фотаздымак. Стройны малады чалавек з іранічнымі вачыма ў нейкай дзіўнай вайсковай форме, відаць, афіцэр. Няўжо гэты старэча? Гаспадар цярпліва чакаў, пакуль госці задаволяць сваю цікаўнасць, і раптам з высачэзнай шафы пачуўся шоргаты, страшны, хрыплы крык. Чорная істота з вялізнымі крыламі скокнула ўніз на падлогу, быццам ажыла каменная пачвара гаргуля. Светка завішчэла, як злоўленая русалка, і Магда ледзь стрымала крык. А па паркеце тупаў крумкач. Чорная вочка ў колцы белаватых пёркаў вейкаў паглядала цалкам разумна і зусім недобразычліва. Гаспадар пакоя пагладзіў птушку па прыгорбленай спіне. «Ты што ж гэта, Карл Карлавіч, гасцей палохаеш? Сядайце, сядайце, паненкі». Гаспадар пакоя пагладзіў птушку па прыгорбленай спіне.
Светка і Магда паслухмяна селі на цвёрдую скураную канапу, не зводзячы позіркаў з крумкача, які, здаецца, так і цэліў шэрай моцнай дзюбай у гасцей. Вы не служыце ў жэсе? Быццам вінаваціць у чым. Магда не дазволіла сабе раздражніцца. Гэта ж самотны хворы чалавек. Дастала з сумкі студэнцкі білет. Старэча нават акуляры на нос уздзеў, каб злічыць фотакартку з тварам госці. І зноў, як у палонку, упёрся вачыма ў Магду і... Вы не масквічка. І не руская. Мне падалося, што я чуў ад вас тую мову, якою ўжо не спадзяваўся тут пачуць. Адкуль вы? З Беларусі. Крумкач прагарлаў нешта, але непадобнае на бяскрыўднае кар, камяк хрыплых гукаў. На Магду абрынуўся вадаспад пытанняў на беларускай мове з нейкім дзіўным вымаўленнем. Такога яна яшчэ не чула. Гукі ліліся лагодна і спеўна. Адкуль род па бацьку, адкуль род па маці, на якой мове піша артыкулы, чаму не па-беларуску, ці не ў сваяцтве яна са старавежскімі дарбутамі. Ну што ж... «Юная прынцэса», — завершыў допыт стары. Відаць, гэта лёс. Я не самы лепшы чалавек у гэтым свеце і не самы моцны. Але... дарунак мне сапраўды вялікі. Тое, што вы прыйшлі. Якія ў вас пажаданні, скаргі? Магда сумелася, так дзіўна глядзеў на яе суразмоўца з нейкай незразумелай тугою. Відаць, блытае з кімсьці. Можа, якія лекі вам трэба купіць, ці прадуктаў? Мы збегаем. Стары зноў падцяў вусны, сентыментальны енчык у вачах згас. Не... Дзякуй, мілая прынцэса, а пажаданні свае скажу наступным разам. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя.
На Магду абрынуўся вадаспад пытанняў на беларускай мове з нейкім дзіўным вымаўленнем. Такога яна яшчэ не чула. Гукі ліліся лагодна і спеўна. Адкуль род па бацьку, адкуль род па маці, на якой мове піша артыкулы, чаму не па-беларуску? Ці не ў сваяцтве яна са старавежскімі дарбутамі? Ну што ж, юная прынцэса, завяршыў допыт стары. Відаць, гэта лёс. Я не самы лепшы чалавек у гэтым свеце і не самы моцны, але дарунак мне сапраўды вялікі. Тое, што вы прыйшлі. Дык які ў вас пажаданні, скаргі? Магда сумелася, так дзіўна глядзеў на яе суразмоўца з нейкай незразумелай тугою. Відаць, блытае з кімсьці. Можа, якія лекі вам трэба купіць, а? Ці прадуктаў? Мы збегаем. Стары зноў падцяў вусны. Сентыментальны агеньчык у вачах згас. Не, дзякуй, мілая прынцэса. А пажаданні свае скажу наступным разам. Прыходзьце праз тыдзень, зямлячка, ў наступны аўторак, добра? У любы час. Крумкач цяжка адштурхнуў крыламі паветра і ўзляцеў на шафу. Пасыпалася дробнае папяровае смецце. Стары доўга не зачыняў дзверы. Магдаліна адчувала спінай ягоны пільны позірк. Які дзіўны стары. Трымаецца быццам апошні салдат разбітага войска. Ой, слухай, ты як сабе хочаш, а я сюды больш не прыйду. Дрыжачым голасам прагаварыла Светка. Магдаліну Дарбут паклікалі да рэктара першы раз. Яна з цікавасцю разглядала загрувашчаны кніжнымі шафамі кабінет. Гіпсавы Максім Горкі пільна пазіраў на крышталёвую попельніцу, мусіць, прымерваючыся, каб распаліць там маленькае вогнішча, як любіў пры жыцці. Але сённяшні гаспадар кабінета быў прыхільнікам здаровага ладу жыцця, і некранутая цыгарэтай попельніца блішчэла усімі гранямі. Ці ведаеце вы чалавека, якога завуць Іван Канстантинович Хмель? Пытанне прагучала не з вуснаў рэктара, які сядзеў за сталом, чытаючы нейкія паперы, а з левага кута. Магда ж сціпанулася. У крэсле сядзеў прыемны чалавек у бездакорна сіняму тонкую шэрую палоску касцюме. І аблічча ў яго было прыемнае, усмешлівае. Толькі вось Магдаліне ад гэтай белазубай усмешкі чамусьці зрабілася непамысна.
немагчыма было нават уявіць, адказаць усмешкай. Ну, дык ведаеце вы Івана Константиновича Хмеля? Магда разгубілася. Здаецца, не. Гэтага не можа быць. Падумайце. Іван Константинович Хмель. 1913 года нараджэння. Жыў па адрасе Крывакаленны завулак, дом 14, кватэра 6. Гэта стары з крумкачом. Ну, трэба ж. Магда, блытаючыся, распавяла пра грамадскае даручэнне. Рэктар упарта маўчаў. А незнаёмец у сінім касцюме нахіліўся наперад, нібы рыбак, што назірае за кругамі вакол паплаўка. Значыць, выпадак. А як вы патлумачыце, што ваш падапечны, які памёр 3 дні таму, зрабіў вас сваёй адзінай спадчынніцай? Магдаліна галомшана глядзела на суразмоўцу. Рэктар нарэшце прыўзняў сівую галаву і кінуў з-пад акуляраў на Магдаліну дзіўны, востры погляд, нібы папярэджваў аб нечым. Вы камсамолка? Прагучала злева нібыта недарэчнае пытанне. А за ім іншае, зусім як у таго старога. Пытанні пра сям'ю, пра бабулі-дзядуль, кім былі, дзе жылі, і зноў пра візіт да старога дзівака. Што гаварыў, няўжо нават не намякаў пра будучы запавет? Нарэшце пытанні скончыліся. Чалавек у сінім касцюме падняўся, кіўнуў на развітанне рэктару і выйшаў. Запанавала цішыня. Мне можна ісці? Знервавана запыталася Магда. Рэктар сядзеў, нягледзячы на яе. Неблагі чалавек, неблагі пісьменнік, навучаны выжываць. Як ні старайся, ніякіх эмоцый нельга было прачытаць ні на ягоным твары, ні ў голасе. У вас ёсць здольнасці, Магдаліна. Вы ведаеце, які сур'ёзны конкурс у нашу установу. Мы прынялі вас, і гэта адзнака, вялікі аванс. Да нашых студэнтаў прад'яўляюцца вельмі сур'ёзныя патрабаванні. На іх ускладзеная вялікая адказнасць. Магдаліна напружана ўслухоўвалася ў плынь гладкіх фраз,
якія закалыхвалі свядомасць сваёй плаўнасцю, акругласцю, нявызначанасцю. Пакуль нарэшце да яе не дайшоў сэнс, які хаваўся пад гэтай плыткасцю і акругласцю, ёй прапаноўвалася пайсці з інстытута, у які яна паступала 3 гады запар, дзеля паступлення трубіла 2 гады ў заводскай бібліятэцы, каб назапасіць належны працоўны стаж. Чаму? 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 Рэктар гаварыў пра філалагічны факультэт у родным горадзе Магдаліны. Варта толькі даздаць пару прадметаў, каб туды перавесціся. Зірнуў на твар сваёй студэнткі і змоўк. Цень чалавечага пачуцця мільгануў за акулярамі ў металічнай аправе. Рэктар чамусьці расчыніў акно. Кабінет адразу напоўніўся гулам машын і вясёлымі галасамі. Рукой паклікаў да сябе Магдаліну, загаварыў ціха так, што яго голас амаль губляўся ў вулічным шуме. Не трэба так адчайвацца. Павер, дзяўчынка, тваё жыццё на гэтым не канчаецца. З другімі бывала горш. Але рэктар жэстам спыніў рэплікі Магдаліны. Я правяраў тыя спісы, што вам давалі з ЖЭСа. Там нічога не ведалі. Разумееш, тут такі шэраг супадзенняў, які цяжка паверыць. Але я бачыў усякае. Веру, што ты ублыталася выпадкова, і ён вораг. Вораг савецкай улады. Калісьці уваходзіў у партыю беларускіх нацыянал-дэмакратаў. Так што з ягонай спадчынай будзь асцярожная. Я раіў бы адмовіцца ад яе. Тым больш там нічога каштоўнага, кнігі, паперы. Магдаліна прагаварыла: а калі я адмоўлюся, мне можна будзе застацца ў інстытуце? Ну, тут, баюся, нічога выправіць нельга. У любым іншым інстытуце абышлося, бо тут... Вядома, я б мог нічога не гаварыць, проста на сесіі ты б атрымала нездавальняючыя адзнакі. Нашто гэта табе, а, выдатніцы? А ад спадчыны адмоўся. У будучым будзе лягчэй. Цябе перастануць звязваць з гэтай небяспечнай асобай. Дзед, што-небудзь абяцаў? Ну, тлумачыў, можа. Востры погляд з-пад акуляраў. Магдаліна моўчкі пакруціла галавой.
Ну, иди, подумай. Крыўда, працяла Магдаліну, крыўда, якая знясільвае слабых. Магдаліна дасюль не ведала, слабая яна ці моцная. Самым лагічным было б для яе зараз узненавідзець старога, які ні за што сапсаваў яе жыццё. Напісаць заяву, адмовіцца ад спадчыны, але нездарма Магдалініна маці ўздыхала, што ў дачкі бацькаў характар. Бацька загінуў 3 гады таму, за як лічыла маці сваёй упартасці. Ведаў жа, што лёд тонкі, і добра, каб чалавека палез ратаваць, а то нейкі дварняк, які патрапіў у палонку, відаць, не без чалавечай дапамогі, а бацька і сабак не вельмі любіў. І вось цяпер Магдаліна таксама заўпарцілася. Ай, усе максімалісцкія ідэалы патрабавалі ад яе не здавацца. Гэта дарога вельмі цяжкая. Значыць, гэта мая дарога і ўсё такое падобнае. Сябра Марк быў бы ўражаны, выхаваў дзяўчыну на рыцарскіх прынцыпах з невялікай памылачкай. Замест чароўнай дамы рыцар у спадніцы. Наступныя дні прайшлі як у тумане. Вакол Магдаліны ўтварылася нібыта пустка. Большасць аднакурснікаў пачуваліся як блізкія пры безнадзейна хворым. Светка вінавата адводзіла позірк. Магдаліна зразумела, што распытвалі і яе. Магду не пазнавалі. Уся напятая, з падцятымі вуснамі. Яна нагадвала стралу, складзеную на тугую цеціву, і кожны стараўся сысці з ейнага шляху. Толькі Сашка Тарасаў, вечна п'яны Сашка, з разбойніцкай фізіяноміяй стэпавага хана, аўтар аповесці пра тэатр ліліпутаў, дырэктарам якога насамрэч неяк пабыў. Сашкава біяграфія была надзвычай бурлівая, перастрэў апальную аднакурсніцу на калідоры. Ты, дзеванька, плюнь на іх. Яны тут толькі мазгі прамываюць, а пісаць, калі сама не навучышся, добры дзядзька не навучыць. Я ж таксама адсюль сыходжу, нафіг мне гэта. У іх Андрэй Платонаў двор меў, пакуль яны лекцыі чыталі. Хочаш вінца, га? Не? Ну, трымай хвост пісталетам. Былі хаджэнні па нейкіх кабінетах, зноў празрыстыя намёкі на тое, што раіў рэктар. Урэшце зноў кватэра нумар 6.
Пакойчык за шчыльнымі дзвярыма, стосы кніжак, перавязаныя шпагатам, фотаздымкі ў каробках з-пад абутку, ашчадная кніжка, 260 рублёў зберажэнняў і клетка з крумкачом. Важны дзядзечка з партфелем, напэўна, з жыллёвай службы, папярэдзіў Магдаліну, што ўсе рэчы належыць вывезці з дзяржаўнай кватэры ў бліжэйшыя пару дзён. І то для яе робяць палёгку з увагі на жыццёвую нявопытнасць. І Магда засталася адна. Дзяўчына апусцілася на цвёрдую скураную канапу і нарэшце паспрабавала асэнсаваць усё, што з ёй адбылося. Аж галаву абхапіла і застагнала ад немагчымасці ўсё вытлумачыць. Нават уласныя ўчынкі, адчайны запал, які падтрымліваў Магдаліну гэтыя дні, згас. Яна засталася сам-насам з такой пустэчай вакол, якую раней чуваць не даводзілася. Нашто гэты стары улез у яе жыццё? Навошта яна увязалася ў важданіну з непатрэбнымі паперамі, паламанай мэбляй? Яшчэ гэты крумкач. Карл Карлавіч, нібыта чуў ейны настрой, таксама захрыпеў, застагнаў, заварушыў крыламі. Магда схамянулася, ён жа, мабыць, галодны. І ў гэтай цеснай клетцы крумкач нязграбна ступіў на падлогу. Магда аддала яму палову булкі, наліла ў кубак свежай вады і зноў без сілы апусцілася на канапу. Што ж нам з табой рабіць, Карл Карлавіч? Карл Карлавіч яшчэ раз стукнуў моцнай дзюбай з наліплымі хлебнымі акрушынкамі ў падлогу і таксама натапырыўся, скурчыўся, нібы чорны мніх ад смяротнага грэху. Вяртацца дадому. Так, вяртацца дадому. Напэўна, каб бацька быў жывы, зразумеў бы. А цяпер трэба нешта тлумачыць маці, Марку. Магдаліна зноў застагнала, згадаўшы свайго жаніха. Марк Ялецкі, станоўчы, надзейны, іранічны Марк, проста не паверыць у выпадак. Абавязкова вырашыць, што яна, горкае несвядомае дзіця, утварыла чарговае глупства. Марк прыкмеціў Магду, калі яна неяк зайшла ў ягоную рэдакцыю, правіў ейны літаратурныя спробы, забяспечваў кнігамі, вадзіў на тусоўкі. І ўрэшце рэшт само па сабе вырашылася, што Магдаліна стане ягонай жонкай. Марк быў на 10 гадоў старэйшы, 5 год таму развёўся.
Былая жонка, вядомая артыстка, дамаглася волі творчага самавыяўлення, і Ялецкі абвясціў, што сам выхавае сабе нявесту, бездакорную дзяўчыну. Магда аказалася для гэтага ўдзячным матэрыялам і шчыра імкнулася адпавядаць ідэалам Марка, прымаючы яго беражлівае апякунства. Ад часу недарэчнай гібелі бацькі дзяўчына упершыню адчувала такую абароненасць. Марк доўга абдумваў мару Магдаліны пра літінстытут, урэшце вырашыў, што нядрэнна навесці лоск на будучую жонку. А жаніцца са сціплай бібліятэкаркай і жаніцца са студэнткай прэстыжнай вышэйшай навучальнай установы. Розніца? Ён пераканаў Магду больш не пасылаць на творчы конкурс вершы, а сабраць артыкулы і падацца на літаратурную крытыку. Творчыя магчымасці Магды Марк ацэньваў досыць рэалістычна, таму адразу сказаў, што года ў Маскве з яе будзе досыць. Да таго ж, уздыхаў ён затоенай скрухай, гэта будзе ім выпрабаваннем. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Марк доўга абдумваў мару Магдаліны пра літінстытут, урэшце вырашыў, што нядрэнна навесці лоск на будучую жонку. А жаніцца са сціплай бібліятэкаркай, а жаніцца са студэнткай прэстыжнай вышэйшай навучальнай установы «Розніца». Ён пераканаў Магду больш не пасылаць на творчы конкурс вершы, а сабраць артыкулы і падацца на літаратурную крытыку. Творчыя магчымасці Магды Марк ацэньваў досыць рэалістычна, таму адразу сказаў, што года ў Маскве з яе будзе досыць, да таго ж уздыхаў ён затоенай скрухай, гэта будзе ім выпрабаваннем. Яны абодва вольныя творчыя людзі, і іх лучнасць мусіць быць добраахвотнай. У цноту нявесты ён верыць непахісна. Небарака Марк сам не падазраваў, як глыбока зачапіла ягонае сэрца юная бібліятэкарка з зялёнымі вачыма, з характарам свавольным, як веснавая ручаіна.
У дзверы пакоя нясмела пастукалі. Крумкач узляцеў на шафу. Знаёмая па першым наведванні кватэры суседка працягнула Магдзе невялікі скрутак. Вось, Іван Канстанцінович незадоўга да смерці прасіў мяне схаваць, а калі што, перадаць вам асабіста ў рукі і без сведкаў. Магда няўважна ўзяла пакунак, але суседка не спяшалася сыходзіць. Абвяла позіркам пакой. О, каго ж цяпер паселяць, а? Не дай Бог, якіх алкашоў. От прасілі ў начальства, каб каму з нас пакой адпісалі, дык не выходзіць па плошчы. Бюракраты будуць падсяляць. А з Іванам Канстанціновичам добра было. Ціха. Часам які цвік забіць дапаможа. Куды ж вы вось гэтую мэблю падзенеце, а? Забераце? Магда паціснула плячыма. Навошта яна мне? Ага. Ну чаму? Шафа, вунь якая зручная, змястоўная. У мяне б у пакоі якраз стала. Магдаліна ўнутрана ўсміхнулася гэткай наіўнай хітрасці. Ну, дык забірайце яе сабе. І канапу таксама. І ввогуле, я толькі кнігі, дакументы забяру, а астатнія самі глядзіце. Суседка ўзрадавалася, пачала нешта шчабятаць пра тое, як любіла нябожчыка, якім ён добрым чалавекам быў, таму і памёр так хутка, не мучыўся, лёг і не прачнуўся. З шафы пачуўся хрыплы роспачны крык. Магдаліна ажно пачырванела ад сораму. Як яна магла забыцца пра птушку? Можа, раздобраная суседка і Карла Карловіча прытуліць. Але кабета грэбліва скрывілася ў бок крумкача. Тьфу, сіла нячыстая. Тьфу, напалохала. Ой, і вось жыве ж такая поскудзь, а? І чалавека перажыве. І Магдаліна нічога не сказала ёй. І засталася ў чужым пакоі з чужымі рэчамі і сам-насам са сваёй бядой. Пераглядаць рэчы не было моцы. Ісці ў інтэрнат настолькі не хацелася, што Магда вырашыла заначаваць на гэтай чорнай цвёрдай канапе у кампаніі крумкача. Скразняк варушыў на акне занавескі, і можна было ўявіць, што вось-вось з'явіцца прывід былога гаспадара. Але пасля перажытага магчымае з'яўленне прывіда Магду не ўзрушвала.
Сімвал святога Марка Евангеліста – леў. Звычайна на іконах гэты леў зусім не страшны, кучаравы, залацісты, закручанымі ў кольцы вусамі, вялікімі рахманымі вачыма, як баранчык. Марк Ялецкі нічым не нагадваў залацістага кучаравага льва, хіба што таксама быў дужы і шыракаплечы. Ды яшчэ ў разважаннях меў і львіную чэпістасць, жалезная логіка і энцыклапедычная эрудыцыя. Так паўжартоўна рэкамендаваў сам сябе Марк. Нездарма трымаў незвычайнае імя па жаданні дзікаватага дзеда-прафесара. І журналістам Марк быў добрым, з уласцівымі сапраўднаму журналісту цікаўнасцю і скептыцызмам. Таму зараз Марк, які, як належала сапраўднаму рыцару, прыляцеў па першым жа званку зарумзанай Магды, сядзеў побач з ёю на падлозе пакоя кватэры нумар 6, перабіраў раскладзеныя лісты, фотаздымкі і кнігі. Ды касавурыўся час ад часу на крумкача, які зноў узляцеў на шафу і шаргатаў там, як патрывожаны дамавік. Так я і ведаў, што нельга цябе адпускаць. Цябе толькі лянівы не пакрыўдзіць. О, глядзі, якое рэдкае выданне. Марк узважваў на руцэ кнігу у зялёнай вокладцы. Я нават не ведаў, што такое ёсць. Стары литовский статут 1529 года. Тут у Москве выдадзены. 1854 год. Ты сама чула пра літоўскі статут, канстытуцыю Вялікага княства літоўскага? Ведаеш, што яна напісаная на старабеларускай мове, невук ты маленькі. І што? Гэтая кніжка дарагая, насцярожана спыталася Магда. Рублёў за 50 я набыў бы, але б не прадалі. Дык мы павінны адшукаць сваякоў старога, захвалявалася дзяўчына. Гэта павінна належаць ім. Дурненькая, азваўся Марк. Стары быў рэпрэсіраваны. Калі якія сваякі ёсць, даўно ад яго адракліся. А што гэта за нацыянал-дэмакратычная партыя? Рэктар казаў, Іван Канстантинович быў у ёй. Разумееш, Марк абдумваў словы, тады шукалі ворагаў, прыдумлялі розныя антысавецкія рухі, партыі, каб было зразумела, за што арыстоўваюць, судзяць, расстрэльваюць. На Беларусі таксама знайшлі антысавецкую партыю нацыянал-дэмакратычную. А ці была яна? Пастралялі і пасылалі тысячы навукоўцаў, творчую інтэлігенцыю, дзеда майго прафесара таксама папацягалі.
Але чалавек ён учэпісты. Здольнасці да прыстасавання фенаменальныя, таму і цяпер жыве. А ты думала, чаму ён, перш чым дзверы адчыніць, наведвальніка параспытвае ледь не пра сваякоў за мяжой, га? У 20-х гадах у Саюзе беларускіх пісьменнікаў было 400 чалавек, а перад Вялікай Айчыннай засталося 9. З іх, здаецца, толькі 4 беларусы. Гэты Хмель, напэўна, быў пісьменнікам. Вось таму цябе з інстытута і папрасілі. Марк рассунуў на падлозе фотаздымкі. Гэта ён? Магдаліна паглядзела на партрэт стройнага афіцэра. Ён, не іначай. А у якой гэта форме? Войска польскага. Эх, тут бы спецыялісту паглядзець. Ёсць у мяне адзін знаёмы. Энтузіяст. Цікавіцца такімі дакументамі. Ну што, усё перагледзела? Усё нібыта. Нічога цікавага. Калі нешта цікавае было, не хвалюйся. Табе не аддалі. Крррр! Пацвердзіў з шафы Карл Карлавіч, і Марк сплюнуў з перапуду. Тьфу! Гэта, трэба сказаць, не найлепшая частка тваёй спадчыны. А пасля яны гулялі па могілках Данскога манастыра. І першыя зялёныя дзюбкі травы паказваліся на чорнай глебе магіл, нібыта нябожчыкі імкнуліся павітаць новае жыццё, далучыцца да яго хоць травінкай, хоць пяшчотным дыханнем першацвету. І Марк сказаў Магдаліне: ты малая і дурненькая. Але павер мне, усё будзе добра. Вернемся дадому, перавядзешся на філфак, справім вяселле у нашай улюбёнай кавярні, там, дзе падаюць дзічыну, запечаную ў фальзе, а пад галасы птушак народзіш дзіця, працаваць пачнеш у маёй газеце, і ўсё будзе добра, ўсё будзе добра. Чаму Магдаліны з крухай вырухнулася сэрца? Мусіць, ад здрадлівай чалавечай натуры, якой аднаго добрага, вырашанага, самавітага мала, а хочацца яшчэ чагосьці.
Ну дык што ўзяць з дзіцяці, праўда, дзіцяці паўналетняга, але якое ўсё яшчэ можа сарваць пралеску са старое магілы і зусім пра гэта не задумацца, не пацягнуць за кволым бледна-зялёным сцяблом ланцуг метафор, алюзій, сімвалаў і філасофскіх разважанняў. Магда і пра скрутак, перададзены суседкай старога, успомніла толькі ў цягніку. Калі Карлуша зашаргатаўся ў сваёй клетцы, засунутай на самы верх, на месца матрацаў. Марк спаў насупраць на верхняй паліцы. Магда ціхенька выйшла з купе. Не таму, што не давярала жаніху, а проста ён ужо забраў за яе дакументы з інстытута, пазваніў за яе маці, уладзіў справы са спадчынай. Колькі можна быць пад апекай? У няроўным святле тамбура Магдаліна разгарнула таямнічы скрутак. Кніжка памерам з далонь, з цёмна-зялёнай выцертай вокладкай без назвы на польскай мове. Магда з цяжкасцю разбірала асобныя словы, здагадваючыся пра сэнс астатніх. Зборнік паэзіі польскіх паэтаў з дадаткам заўваг аб сутнасці быцця, духа і цела сапраўднай паэзіі з прадмовай Адама Пянкевіча. Першы выпуск. Вільна. Друкарня Йосифа Завадскага. 1835 год. Раней Магдаліна ніколі не трымала ў руках такіх старых кніжак. У бібліятэцы, дзе яна працавала, самай старой кніжкай было асобнае выданне паэмы Мікалая Асеева «Будённы» 1922 года. Магда нават выставіла яе на стэндзе пад шклом як надзвычайную рэдкасць. Тут, чаго варты адзін змест, Адам Міцкевіч, палкоўнік Цыпрыян Гадэбскі, палкоўнік Антоній Гарэцкі. Чаго б гэта палкоўнікі цугам ішлі ў паэты? Францішак Карпінскі, Алёзя Філінскі. Ці дзед клапаціўся пра ейнае духоўнае выхаванне? Дзяўчына перагарнула апошнюю старонку і ўбачыла некалькі чыстых лістоў, як значылася, для зацемак. Лісты былі скарыстаныя па прызначэнні, як макам
нехта сыпануў такім дробным почеркам. «Милая прынцэса». Так называў яе стары. У Магды закалацілася сэрца. Як добра, што яна не паказала скрутак Марку. Уся таямніца дарэшты застанецца з ёй і дастанецца ёй. «Милая прынцэса, часу ў мяне мала, а старэчае шматмоўе перашкаджае лаканізму. Хаця што значаць час і прастора для ўсявышняга, які знітоўвае і разрывае лёсы. Шлях, які прывёў вас да маіх дзвярэй, пачаўся 500 год таму. І вы, милая, чыстая дзяўчынка, не ўяўляеце, колькі бруду, крыві і здрады было на гэтым шляху. Але і высакародства, мужнасці, любові. Просто уявіце, што я расказваю вам казку. Святло араматычнай свечкі адбівалася на барвовым шоўку прасціны, быццам яны ляжалі у агні. У пякельным агні з пакорлівым адчаем асуджанага падумала дзяўчына. Насамрэч прасціна была ружовая, але цьмянае святло ператварала цнатлівы ружовы колер у трывожную барву. Запальваць святло было небяспечна. Магла заўважыць гарадская варта або прыслуга ў доме. Але ён хацеў наглядзецца на яе у апошні раз. На цёмны шоўк валасоў, белую скуру, вочы цёмна-зялёныя, вялізныя і такія праніклівыя. У яго спынялася сэрца кожны раз, калі ён зазіраў іх глыбіні, як на візантыйскіх абразах.
Цікава, ці будзе ў мяне яшчэ калі-небудзь гэтак жа спыняцца сэрца пры поглядзе ў чыесьці вочы. Падумаў ён і аж застагнаў ад нястерпнай тугі. Гэтак балюча не было нават тады, калі яго параніў той турак, а дзіда патрапіла якраз пад рэбры, прабіўшы хвалёную венецыянскую карацэну. Тады бацька я даслаў сына ў Еўропу, падалі ад бясконцых боек. Ён не павінен быў ісці ў бойку, як просты ваяр, але ён заўсёды хацеў сам вырашаць свой лёс. Цяпер не атрымаецца. І так адцягваў свой ад'езд з гэтага мястэчка, як мог, за незразумелае маруджанне бацька ўгневаны. Лёс краіны, якую з усіх бакоў раздзіраюць ворагі, залежыць ад ягонага шлюбу. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Святло араматычнай свечкі адбівалася на барвовым шоўку прасціны, быццам яны ляжалі ў агні. У пякельным агні, з пакорлівым адчаем асуджанага, падумала дзяўчына. Насамрэч, прасціна была ружовай, але цьмянае святло ператварала цнатлівы ружовы колер у трывожную барву. Запальваць святло было небяспечна. Магла заўважыць гарадская варта або прыслуга ў доме, але ён хацеў наглядзецца на яе у апошні раз. На цёмны шоўк валасоў, белую скуру, вочы цёмна-зялёныя, вялізныя, такія праніклівыя. Яго спынялася сэрца кожны раз, калі ён зазіраў іх глыбінь, як на візантыйскіх абразах. Цікава, ці будзе ў мяне яшчэ калі-небудзь гэтак жа спыняцца сэрца пры поглядзе у чыесьці вочы, падумаў ён і аж застагнаў ад нястерпнай тугі.
Гэтак балюча не было нават тады, калі яго параніў той турак, а дзіда патрапіла якраз пад рэбры, прабіўшы хвалёную венецыянскую карацэну. Тады бацька адаслаў сына ў Еўропу падалі ад бясконцых боек. Ён не павінен быў ісці ў бойку як просты ваяр, але ён заўсёды хацеў сам вырашаць свой лёс. Цяпер не атрымаецца. І так адцягваў свой ад'езд з гэтага мястэчка як мог. За незразумелае маруджанне бацька ўгневаны, лёс краіны, якую з усіх бакоў раздзіраюць ворагі, залежыць ад ягонага шлюбу. Кажуць, нявеста таксама маладая прыгожая, сапраўдная прынцэса, але не ёй цараваць у ягоным сэрцы. Агнешка, Агна, агонь, у якім я згараю, шаптаў ён, цалуючы вочы дзяўчыны. Мы абое загубілі, спалілі свае душы. Дзяўчына добра гаварыла па-грэчаску. Праўда, на латыні яна размаўляла яшчэ лепш, але ён не любіў латынь. Няўжо ўсе дзяўчаты ў гэтай краіне такія вучоныя? Мусіць жа не, проста яму дасталася яна дзіўная і непаўторная. Што мы нарабілі? Ты чужы жаніх, я чужая нявеста. Можа, нас хто паіў, як Трыштана і Ізоту. Я вазьму твой грэх на сябе, шаптаў ён, цалуючы яе тонкія пальцы, кожны пальчык. І калі б ён мог надзець на вось гэты кволы пальчык свой персцёнак, цяжкі персцёнак, з вядомым усяму свету гербам ягонага роду уладароў. Ты будзеш памятаць мяне? Дзяўчына глядзела амаль строга на яго мужнае аблічча. Светлыя доўгія валасы, якія завіваліся ў локаны. Блакітныя вочы, у куточках якіх ужо ляглі зморшчынкі, ад звычкі прыжмурвацца, углядаючыся ўдалеч ці наносячы смяротны ўдар. Замест адказу ён пацягнуўся да крэсла, на якім ляжала яго вопратка, узяў стылет, дастаў з похваў. Клінок бліснуў, як месячная вада ў бяздонным віры. Хлопец прыставіў вастрыё стылета да сваіх аголеных грудзей, там, дзе сэрца. Па скуры павольна працягнулася глыбокая драпіна. Яе перакрэсліла другая. На барвовы шоў капнула барва. Бачыш, гэты крыж заўсёды будзе са мной да самай смерці, як памяць пра цябе.
Яна асцярожна дакранулася да раны на грудях хлопца. Што ты скажаш той жанчыне, якая калісьці будзе лашчыць гэты шнар? Што пад гэтым крыжам пахавана самае дарагое для мяне, але нікому не патлумачу. Там у сэрцы нашае каханне. Дзяўчына ўзяла тонкай рукой стылет, пакладзены на барвовы шоўк, і хуткім рухам хлопец не паспеў яе спыніць, двойчы правяла вастрыём па сваіх грудях, там, дзе сэрца. Я таксама буду помніць цябе. Ён з невымоўным жалем абняў каханую, іх раны прыціснуліся адна да адной. «У нас цяпер адна кроў», – шаптала яна. «Помні гэта, калі раптам будзеш забіваць кагосьці з майго народу». Ён схаваў твар у яе цёмных валасах. Абяцай, калі народзіцца сын, прышлеш яго да мяне, я зраблю яго князем. Не, любы, не. Ён будзе служыць свайму народу, у тым званні, у якім будзе народжаны. Не крыўдуй. За дзвярыма пачуліся хуткія крокі, лёгкі стук у дзверы 3 разы. Гэта было папярэджанне аб небяспецы. Дзяўчына дапамагла хлопцу зашнураваць камзол, надзець перавязь мяча, падала плашч. Перад адчыненым акном яны абняліся апошні раз. Перш чым сысці ў травеньскую бэзавую ноч, ён паклаў на падаконне просты жалезны пярсцёнак з выгравіраваным раўнаканцовым крыжам. Гэта незаручальны пярсцёнак, горка сказаў хлопец. Але, можа быць, яго калі-небудзь будзе насіць мой нашчадак. Што ён мог яшчэ?
сыпануць на развітанне грошай, каб спыніць непатрэбныя размовы, яшчэ раз злаўжыць той павагай, ледзь не пакланеннем, які выклікаў ён дакладней ягонае званне ў гэтым мястэчку. Яшчэ раз не зважыць на тую нянавісць, якую сустракаў ён і ягонае званне у гэтым жа мястэчку. Старэйшы сын падкаморага Юрася Дарбута нарадзіўся праз 7 месяцаў пасля ягонага вяселля з прыўкраснай паненкай Агнай Чагноўскай. Вядома, людзі пляткарылі, але пані Агна была ціхмянай, набожнай, такой гожай, што мала хто даваў веры плёткам. Тым больш, праз год па нараджэнні сына Канстанціна пані Агна памерла. Лекары сказалі ад сардэчнай хваробы. Праз 30 гадоў пасля гэтага, у спякотны травеньскі дзень, на самым парозе лета, апошні візантыйскі імператар загінуў на сценах сваёй сталіцы. Яна адна і заставалася ад былой магутнай імперыі. Але апошні з палеалогаў быў варты сваіх продкаў. Ён не абавязаны быў біцца, як просты рыцар наперадзе войска, але ён заўсёды хацеў сам вырашаць свой лёс. Яго забіў светлавалосы блакітнавокі янычар. Ворагі не былі ўпэўненыя, што гэты рыцар той, чыёй смерці яны чакалі доўгія гады. Да таго ж трэба было пераканацца, ці гэта чалавек, а не іфрыт, які з нечалавечай сілай і мужнасцю біўся супраць іх. Калі з мёртвага цела сцягнулі латы, забойца з нянавісцю закрычаў: «О, Аллах! Гэтаму нявернаму сабаку мала было насіць знак свайго паганага бога на ланцугу! Ён яшчэ выразаў яго на грудях!» Светлавалосы янычар схапіў дзіду і сілай усадзіў у грудзі забітага у самую сарэдзіну крыжа, выразанага над сэрцам.
На мінскіх кальварыйскіх могілках заўсёды царавалі вароны. І тады, калі пасаджаныя тут дрэўцы былі зусім маладзенькімі, і тады, калі дрэвы падраслі, зашумелі густой лістотай, надзейным сховішчам ад людскіх вачэй. Магчыма, гэта былі не толькі вароны, але і ігракі, але Антось не надта ўмеў іх адрозніваць. Лётаюць, гарлаюць на фоне неба аднолькава чорныя, а вось крумкачы тут дакладна не сяліліся. Крумкач птушка гордая, самотная. Антось азірнуўся на сябрукоў, што ішлі за ім па засыпанай жоўтай лістотай дарожцы між каменных помнікаў, быццам па асушаным марскім дне з рэшткамі разбітых караблёў. У чарнявага худога, як біч Цыпрыяна, адзін нос тырчыць з-пад расколатага напалам казырка да рэвалюцыйнай студэнцкай фуражкі. За ім у развалку нячутнай хадой паляўнічага ступае каржакаваты Міхась у бравэрцы з паднятым каўняром. Міхась самы паважны з іх, бо амаль скончыў універсітэт і нават там жа на першых курсах выкладае. Нізенькі шчуплы Рыгорка з вечнай рахманай усмешкай, іранічны прыгажун Янук, як і ён пачынаючыя паэты. Разжыліся аднолькавымі шарачковымі пінжакамі, у педтэхнікуме давалі дапамогу дзецям беднаты. Прычым Рыгоркавы рукі хаваюцца ў рукавах цалкам, а Януковы вызіраюць ледзь не да локцяў. Нарэшце ён сам у бацькавай куртачцы, зацыраванай на локцях. А які фантастычны абутак ва ўсіх. Адразу пазнаеш вэроў, што замахваюцца вырашаць лёс краіны. Але хіба фландерскія ёзычы ці чэшскія гусіты апраналіся больш самавіта і былі меншымі рамантыкамі, паўстаючы супраць магутных імперый. Адна Марыля Гудзевіч, зеленавокая прыхажуня Марылька, якая ўжо скончыла педтэхнікум, бо была на 2 гады за яго Антося старэйшага, у сваім плюшавым пінжачку выглядае па-сапраўднаму элегантна. Вось толькі дарэмна яна ўвязалася за імі. «Сядайма тут!» – скамандаваў Цыпрыян і першым апусціўся на каменную лаўку пад маладой таполей. Ля яго сеў Міхал. Астатнія прымасціліся, хто як мог. Антось падумаў быў сагнаць Цыпрыяна, каб пасадзіць Марылю. Але ж яна пакрыўдзіцца. Знайшоў карункавую паненку. Вунь, калючая і прыўкрасная, як шыпшына. Незалежна прысела на масіўны чорны ланцуг, што звісае між слупкамі па краях нечае магілы, і пагойдваецца, адштурхоўваючыся ножкамі ў старэнькіх чаравіках ад прэлай могілкавай зямлі. Каркаюць вароны, пазвоньвае ланцуг, развяваюцца русыя пасмычкі валасоў на скроні. Поўны дэкаданс.
А злева з дзяўчыны не зводзіць сініх, напэўна, яшчэ сінейшых, чым у яго Антося вачэй, прыгажун Янук. Куды ўжо Антосю з яго правінцыйнай нехлямяжасцю. Лірычныя думкі перарваў Рыгорка. Чулі, што Дзям'ян Стасевіч больш не рэктар універсітэта. О, а яго за што? Недаўменна паціснуў плячыма Янук. Гэта ж крышталёва чысты перад савецкай уладай чалавек. За палякамі сядзеў як рэвалюцыянер. А цяпер беларускі нацыяналіст, зазначыў Рыгорка без заўсёднай усмешкі, як Шпадарук, як Антось Злыкун, як Севачка. Як усе мы, падрахаваў Антось. Я не нацыяналіст. Я не нацыяналіст, я патрыёт! Ускочыў з месца Цыпрыян і смешна замахаў доўгімі рукамі. Калі я каго пакрыўдзіў, з іншага народу пагардай да чагось ягонага, навучыліся паняцці падмяняць. Люблю рускае, патрыёт, інтэрнацыяналіст. А калі сваё не даказваю, заважце, што яно маё, лепшае або адзінавартае не. Толькі паважаю за не горшае, вартае любові і права на жыццё. Тады я нацыяналіст, вораг. Сядь! Тузануў прамоўцу за крысо Міхась. Пра гэта мы ўсе неаднойчы выказаліся, таму і прыйшлі сюды. Ён нетаропка дастаў з глыбокай кішэні паперы акуратна загорнутую хустачку. Павярнуўся да Антося, пільна паглядзеў ягоныя сінія вочы, памаўчаў. Усе стаіліся. Нарэшце загаварыў важка і цвёрда. Я праверыў, да якіх крыніц толькі змог дабрацца. Ведаеш, нават з'ездзіў у твой Старавежск. Перагартаў гару дакументаў. На жаль, я не так добра ведаю старажытна-грэчаскую, як латынь, але асабліва складаныя мясціны мне дапамог перакласці сам Сахнут Бичэўскі. Вядома, я не тлумачыў для чаго. Да таго ж прафесар лічыць мяне як бы магчымым пераемнікам у навуцы. Так што я ў ягонай хатняй бібліятэцы як у сваёй. Вось і скарыстаўся напоўніцу да нахабства. І цяпер
Магу сказаць, вельмі верагодна. Заўважце, я не сцвярджаю адназначна, але вельмі, вельмі верагодна, што ты, Антось, з'яўляешся нашчадкам візантыйскіх імператараў палеалогаў. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Сядь! Тузануў прамоўцу за крысо Міхась. Пра гэта мы ўсе неаднойчы выказаліся, таму і прыйшлі сюды. Ён нетаропка дастаў з глыбокай кішэні паперы, акуратна загорнутыя ў хустачку. Павярнуўся да Антося. Пільна паглядзеў ягоныя сінія вочы, памаўчаў. Усе стаіліся. Нарэшце загаварыў важка і цвёрда. Я праверыў, да якіх крыніц толькі змог дабрацца. Нават з'ездзіў у твой Старавежск, пагартаў гару дакументаў. На жаль, я не так добра ведаю старажытна-грэчаскую, як латынь, але асабліва складаныя мясціны мне дапамог перакласці сам Сахнут Бичэўскі. Вядома, я не тлумачыў, для чаго. Да таго ж прафесар лічыць мяне як бы магчымым пераемнікам у навуцы. Так што я ў ягонай хатняй бібліятэцы як у сваёй. Вось і скарыстаўся напоўніцу да нахабства. І цяпер магу сказаць, вельмі верагодна. Заўважце, я не сцвярджаю адназначна, але вельмі, вельмі верагодна, што ты, Антось, з'яўляешся нашчадкам візантыйскіх імператараў-палеалогаў, дакладней апошняга з іх, Канстанціна XI палеалога. Жыве каралеўства! Беларусь ускочыў Цыпрыян са сваёй лаўкі, астатнія падхапілі яго вокліч, і вароны з абураным карканнем паўзляталі з таполяў, абрынуўшы на магільныя камяні сцяжынкі залаты дождж лістоты. Антося кінула ў жар. Ты упэўнены?
Няўжо сямейныя паданні праўда? Глядзі. Міхась сагнаў з лаўкі Цыпрыяна і на вольным месцы расклаў паперы. Усе згрувасціліся вакол, галава да галавы. Вось, глядзіце, гэта нават не спецыяліст зразумее. Малюнак твайго пярсцёнка. А вось тут павялічаны фрагмент партрэта візантыйскага імператара другой паловы 13 стагоддзя Міхаіла VIII, заснавальніка дынастыі. Бачыце? Бачыце? Такі самы пярсцёнак, роўнаканцовы крыж. Па краях грэчаскія літары. Ніякіх камянёў, просты метал. А гэта выпіска з тастамента падкаморага Юрася Дарбута, складзенага ў 1453 годзе, адразу пасля таго, як у Еўропу дайшлі весткі пра смерць апошняга візантыйскага імператара. Загінуў у бойцы з туркамі, абараняючы свой горад. Падкамор меў 3 дзяцей. Старэйшага сына Канстанціна ад нядоўгага шлюбу з Агнай Чагноўскай, дачкой старавескага ваяводы, і яшчэ 2 дачок ад другога шлюбу. Вось ад гэтага Канстанціна звярніце ўвагу на імя, радавое імя палеалогаў. І пачынаецца твой радавод. У 15 стагоддзі у каралеўстве літоўскім пры падзеле спадчыны карысталіся правілам, замацаваным потым ва ўсіх статутах. Пры наяўнасці сыноў дочкі не наследавалі нерухомых маёнткаў бацькі, атрымлівалі толькі 1/4 частку кошту маёмасці. Між тым, Канстанцін не ўспадчыніў нічога з тае нерухомасці. Усё дасталося сёстрам. Хаця я нідзе не знайшоў, каб бацька абвяшчаў яго незаконным сынам. Далей нарадзіўся праз 7 месяцаў пасля шлюбу.
За 2 месяцы перад тым у Старавежску затрымаўся праездам візантыйскі каралевіч. Адкрылася старая рана. Ой, дзе Старавежск, а дзе Канстанцінополь. Як сын візантыйскага імператара туды патрапіў. Не вытрымаў Рыгорка. Міхась паблажліва зірнуў на сумніўцу. Вядома ж, выправіўся ён не для таго, каб у нашым мястэчку пагасцяваць. Тады ад візантыйскай імперыі мала што засталося, фактычна адзін Канстанцінополь. Туркі-сельджукі з аднаго боку, крыжаносцы з другога. Стары імператар, бацька старавежскага госця, у адчаі спрабаваў дабіцца дапамогі ў Еўропе. Гатовы быў нават на рэлігійныя кампрамісы. І сына адаслаў, і для таго, каб уберагчы ад небяспекі, надта баявіты быў, і дзеля наладжвання гэтых сувязяў, папросту кажучы, каб высватаць прынцэсу з магутнай дзяржавы, магчыма, са Швецыі. А праз нашу краіну, каб ты ведаў, здаўна праходзіў славуты шлях з варагаў у Бізантыю, або, як яшчэ кажуць, з варагаў у грэкі. А прынц закахаўся ў нашу прыгажуню! Захоплена ўсклікнула Марылька. Наяўнасць пачуццяў я, як гісторык, засведчыць не магу, з прыхаваным сарказмам сказаў Міхась. А вось цікавы дакументик, складзены апошнім візантыйскім імператарам адразу па ўзыходжанні на прастол, знайшоў. Запрашэнне на службу ліцвінскаму шляхціцу Канстанціну Дарбуту з наданнем княжацкае годнасці ды іншымі дабротамі. Антось пахітаў галавой. Здаецца, у нашым родзе князёў не было. Таму што Канстанцін Дарбут адмовіўся ад запрашэння, паслаў імператару гарбуза. І па сутнасці правільна зрабіў, праз 4 гады імперыі не стала, но і тут яшчэ цэлы стос дакументаў, выпіскі, даведкі ды іншая трасца. Твой продак, вядома, бастард, незаконна роджаны, але іншых нашчадкаў Канстанцін XI не меў. Дарэчы, яго пляменніца выйшла замуж за расійскага цара Івана III, так што ты маеш сваяцтва з расійскай каронай.
Міхась самазадаволена склаў паперы. «Па-мойму, пераканаўча», – радаваўся Цыпрыян. «Гэта вам не рэспубліка, якую можна прыдушыць, і ніхто ў свеце не зварухнецца. О, беларускі кароль з імператарскай крывёю ў жылах! Такое нават цёмны вясковы дзед зразумее! Хо-хо! І ў свеце прызнаюць, як міленькія! А ці не дурні мы, камсамольцы-манархісты», – спахмурнеў Міхась. «Ставіць сёння на манархію? У той час, як па ўсім свеце яны разбураюцца, толькі што пазбавіліся ад памазанніка, які беларушчыну жыўцом у зямлю закопваў, ствараючы северо-западны край. А пры чым тут сапраўдная монархія, абурыўся Янук. Беларускі кароль проста сімвал, штандар, каб аб'яднаць народ. Да каранацыі не дойдзе, мы ж адразу к канстытуцыю і роўныя правы ўсім». Антось нарэшце варухнуўся. Яго сінія вочы гарэзна бліснулі. «Ну, дзякуй ад жывога штандара. А я не супраць быў бы застацца звычайным паэтам». Змоўшчыкі загаманілі, у кожнага выявіліся бліскучыя стратэгічныя планы. «Але, сябры, хоць і можам цяпер смела брацца за справу, трэба памятаць пра непрыемную акалічнасць, звязаную з любой манархіяй», – сурова загаварыў Міхась. «Ідэя манархіі існуе, пакуль існуе манарх. Няма нікога хоць з кропляй крыві дынастыі, усё скончана. І калі Антось загіне, яго няма кім замяніць». Усе трывожна паглядзелі на Антося. Нібыта ўбачылі першы раз. Іх кароль, аказваецца, высокі, гожы, з наіўнымі сінімі вачыма і суровым ротам. Адна Марылька, сцямнеўшы тварам, глядзела на чорна-залатую зямлю. Антось няёмка рассмяяўся. «Світу да мяне прыстаўце, целахоўнікаў. Глупства гэта. Нікуды не падзенуся. Яго каралеўская вялікасць умее цыраваць адзежу, секчы дровы і можа пастаяць за сябе». Міхась зноў дастаў з кішэні паперы, задумліва паглядзеў на іх. «Вось што. Я зраблю копіі, і мы іх дзе-небудзь схаваем. Бо калі даведаюцца тыя, з іх станецца знішчыць нават самі крыніцы. І беражы сябе, Антось. Залішне нагадваць, але да апошняга ніхто больш не павінен ведаць сапраўднае імя беларускага караля. Ты, Антось,
не павінен раскрывацца нават нашым аднадумцам. З таполяў зноў з карканнем узляцелі вароны. Кітя, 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 кітя. У аддаленні па дарожцы ад касцёла рухалася цётка у вялізным капелюшы. За ёй бегла з дзесятак бадзячых катоў. О, стацдама Пальміра Мрачкоўская з пажамі, захіхікаў Рыгорка. Яго смех падхапілі астатнія хлопцы, нехта дурасліва замяўкаў. Дзікаватая жонка тутэйшага доктара была асобай вядомай. «От разумнікі, а? От разумнікі!» – спыніла рогат Марылька. «Гэтая кабета не толькі сабак ды катоў прыкармлівае, яна суседскіх дзетак за так маляваць вучыць. І мае вучні беспрытульнікі многія ў яе карміліся, пакуль у інтэрнат не трапілі. А карціны вы ейныя бачылі?» «Добра, Марылька, пераканала!» Янок уладна пагладзіў дзяўчыну па плечуку, але сустрэў насмешлівы поверк і сумеўся. «Давайце па хатах, пакуль дабрадзейная Пальміра сюды сабак не прывяла». Лісце шоргатам ападала на зямлю. На помнікі прыліпала да граніту быццам безнадзейныя лісты да нябожчыкаў. Маладыя таполі умольна цягнуліся галінкамі да ўжо астылага сонца, нібы спадзяваліся дастаць яшчэ крыху летняга цяпла. Ад брамы ўсе разыходзіліся ў розныя бакі. Янук памкнуўся быў пайсці з Марылькай, але яна подбегам дагнала Антося. «Можна з табой?» Гэта было так неверагодна, што Антось не змог нічога адпаведнага сказаць. Яны моўчкі ішлі па ціхай кальварыйскай вуліцы, і ён усё ніяк не мог прыдумаць, пра што пачаць размову. У яго толькі замірала сэрца кожны раз, як лёгкая хустка Марылі, завязаная на шыі паволі гарэзнага ветрыку, датыкалася да яго рукава доўгімі кутасамі. Некуртуазны нашчадак у імператара. «Я таксама хацела б, каб ты заставаўся звычайным паэтам», раптам суха прамовіла Марылька, так пільна гледачы наперад, быццам адтуль вось-вось мусіла з'явіцца варожае войска. «Ты мог бы быць вялікім паэтам, Антоська?» «Мог бы. Гаворыш, як хаваеш. Я ж яшчэ жывы». «Вазьмі мяне замуж, Антось». Ён аж спатыкнуўся. Пачулася, відаць.
Марылька ішла ўсё гэтак жа, гледзячы перад сабой са спакойным тварам, схаваўшы рукі ў кішэні пацёртага плюшавага пінжачка. Вядома, пачулася. Але ён раптам усвядоміў, якая дзяўчына ўся напятая, быццам струна. Ну, дык як? Згодны? Паслухай, я не разумею. А што тут не разумець? Яна рэзка спынілася, пазіраючы на яго злымі, зялёнымі вачыма. Якія ў яе вочы, калі яна злуецца. Напэўна, так зяюць смарагды, калі глядзець праз іх на сонца. Ён усё яшчэ не ўцяміў. А яна гаварыла, аж перахоплівала голас. Няўжо трэба тлумачыць? Мы загінем праз тыдзень, заўтра, пазаўтраму, і першага пацягнуць цябе, і ты ніколі... Мы з табой ніколі. Гэта ж горы за смерць. 2 гады знаёмыя, няўжо ты такі сляпы? Ён верыў і не верыў. Вырухнулася страшная, здрадлівая хоча пабыць каралевай, але Марылька, як пачуўшы ягоныя думкі, тупнула нагой. Ды не абыходзіць мяне твоё каралеўскае паходжанне. І раптам заплакала. Закалаціліся худенькія плечы. Ён ні разу не бачыў, каб незалежная Марылька, якая папросту спраўлялася са сваімі выхаванцамі, былымі беспрытульнікамі, плакала. Ён нясмела пагладзіў яе даланёй па мокрай шчацэ і адчуў, як па яе целе прайшлі дрыжыкі. Такія ж, як і ў яго, ад дотыку да яе. Дурненькі, дурненькі, прашаптала яна і так зірнула ў яго сінія вочы, што ўсе ягоныя сумневы растаялі бясследна. Іх узялі ўсё-такі не праз тыдзень, праз 3 месяцы. Следчыя шчыра рагаталі над спробай 5 студэнтаў стварыць каралеўства Беларусь. Справу, аднак, засакрэцілі да неверагоднага. Усе, хто меў да яе дачынення, мусілі быць знішчанымі. Асабліва здзекваліся над патэнцыяльным каралём. Ён выявіўся на дзіва упартым, нават схітрыўся збегчы падчас перасылкі. Ратуючыся ад пагоні, загінуў. А Пальміра Мрачкоўская ў бамбёжку 1941 года згарэла разам са сваім дамком ля Кальварыі. Не хацела пакідаць карціны. На папялішчы доўга збіраліся
бадзяжныя сабакі ды каты. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Іх узялі ўсё-ткі не праз тыдзень, праз 3 месяцы. Следчыя шчыра рагаталі над спробай 5 студэнтаў стварыць каралеўства Беларусь. Справу, аднак, засакрэцілі да неверагоднага. Усе, хто меў да яе дачыненне, мусілі быць знішчанымі. Асабліва здзекаваліся над патэнцыяльным каралём. Ён выявіўся на дзіва упартым. Нават схітрыўся збегчы падчас перасылкі, ратуючыся ад пагоні загінуў. Пальміра Мрачкоўская ў бамбёжку 1941 года згарэла разам са сваім дамком ля Кальварыі, не хацела пакідаць карціны. На папялішчы доўга яшчэ збіраліся бадзяжныя сабакі і каты. Зэк нумар 1 756 у калоне гэтакіх жа, як сам, дахадзягаў цягнуўся ў свой барак. Адзінае, што вылучала гэтага зняволенага, вялікая птушка, што сядзела ў яго на плячы, як чорны анёл-ахоўнік. Гэта, вядома, быў непарадак. І гады 3 таму птушка зрабілася б мішэнню для канвойных, а зэк загрымеў бы ў бур страшную лагерную турму. Але за апошнія 3 гады, пасля смерці галоўнага кормчага, тут усё змянілася. Ахова ўжо не ведала, як трымацца са сваімі вязнямі. Амаль кожны дзень кагосьці з іх даводзілася выпускаць на волю, а пры пераходзе з катэгорыі быдла ў катэгорыю чалавека былы зэк мог пераўтварыцца ў кагосьці вельмі ўплывовага і паважанага. Напрыклад, генерала і героя Савецкага Саюза, як гэта адбылося ў мінулым месяцы. І ахоўнікі моўчкі цярпелі крумкача.
Вязень падабраў яго паўмёртвым птушанём. Тады найбольш абурыліся іншыя зняволеныя. От, дадаваўся новы ядок. Але калі крумкач падрос, самі пачалі яго падкорміваць. А ўладальніка крумкача усё не вызвалялі. Зэк нумар 1, 756, не скардзіўся. Яму і так пашанцавала, ён пражыў ужо 25 лішніх гадоў на гэтым свеце. Тады і пасля ягонага адчайнага ўчынку, пра які не хочацца ўспамінаць, яго на нейкі час вызвалілі. Потым вайна. Войска польскае. Ваяваў добра, бо ўжо не шкадаваў жыцця, купленага занадта дарагой цаной. Потым цэлых 2 гады, калі здавалася ўсё самае благое за спінай, можна пачынаць нармальнае жыццё, ён нават зноў пачаў пісаць верш. І згорачу разумеў, што ім ніколі не ўзляцець да вышыні вершаў таго сінявокага, які загінуў. І зноў савецкі лагер. У зоне яго паважалі. Ён ніколі не шасцярыў, калі здзекі перавышалі нармальную чалавечую трываласць і кожная клетачка спакутаванага цела маліла здацца. Перад вязнем паўставалі сінія-сінія вочы, сінейшыя, чым у яго самога. Яны глядзелі з маўклівым дакорам, і вязень выплёўваў разам з крывёй упартае «не». Цяпер у яго ёсць надзея падоўжыць свой зямны шлях, хаця б дзеля гэтага крумкача, вось хто сапраўды адданы. А крумкачы жывуць, кажуць, гадоў па 300. Ды яшчэ ёсць адна справа на зямлі. Той скрутачак папер, спісаных цвёрдым круглым юначым почеркам, пра які ён адзін цяпер і ведае. Марылька таксама ведала пра той скрутачак, але Марылькі больш няма, перажыла вайну і памерла ад запалення лёгкіх. Застудзілася, цягаючы маразамі паламаныя шпалы на дровы ў дзіцячы дом. Калісьці ён безнадзейна закаханы выратаваў ёй жыццё тым адзіным спосабам, які быў яму даступны. За гэта яна пракляла яго. Але не варта варушыць мінулае, а то зноў пачне балець сэрца і сінія вочы зірнуць проста вунь з тае аблачынкі.
Крумкач узляцеў. Ён, напэўна, разумеў, што ягоны цяжар стамляе са слабелага чалавека і кружляў невысока над калонай людзей у ватоўках. Крум, крум. Вязню ж пачулася кароль, кароль. І з аблачынкі над высокімі сібірскімі соснамі зірнулі сінія вочы. Яшчэ праз 30 гадоў у хуткасным цягніку Масква-Мінск, дзесьці на перагоне між Ярцавым і Смаленскам, на верхняй паліцы спальнага купе плакала ў прапахлую хлоркай злямцаваную казённую падушку няўдалая студэнтка Магдаліна Дарбут. Плакала, стараючыся, каб ніхто не пачуў ейнага плачу, сама не разумеючы, аб чым яе туга. Можа, па сваіх ніколі не бачаных дзеду і бабцы. Раней ведала толькі іхнія імёны – Антоній і Марыя. Па хлопцу і дзяўчыне, што сустрэліся 500 год таму ў маленькім ліцвінскім мястэчку, каб спазнаць самае салодкае і самае горкае на зямлі – каханне. Плакала па сабе, па бацьку, па Марку, па ўсім на свеце такім несправядлівым і такім прыўкрасным. А ў галаве круціліся апошнія радкі пісьма, напісанага на старонках старой кніжкі. Для чаго я выжыў? Я так даражыўся сабой, але аднойчы зразумеў, з усіх сваіх сяброў я быў самы бяздарны. Цяпер ахвотна б аддаў сваё жыццё кожнаму з іх, якую карысць прынеслі б яны Беларусі, як збяднеў без іх свет. Але запозна. Цяпер я думаю, што пражыў гэтулькі для таго, каб сустрэць цябе. Я зноў раблю эгоістычна, перавальваю на твае худзенькія плечы свой цяжар. Я разумею, калі ты адмовішся, мая спадчына не прынясе табе ні грошай, ні славы, тым больш, ведаючы ўсё, пра што я тут распавёў і пра што змаўчаў, ты, можа, не пераступіла б парог маёй хаты. Але я ўсё-ткі прашу цябе, вельмі прашу, знайдзі той рукапіс.
знайдзі дзеля аднаўлення справядлівасці. Цяпер можаш лічыць прачытанае страшнай казкай, закрыць кніжку. Я шчыра жадаю табе шчасця. Калі ж табе мала непрыемнасцяў, прачытай наступныя радкі вельмі уважліва, 15, лепш 20 разоў запар. Гэта вельмі важна, добра. І не праклінай мяне, як даведаешся ўсё. Мяжа між добрымі намерамі і паскуднымі справамі сцёрта мільярдамі крокаў. Такія хлопцы ніколі не падабаліся Магдаліне. Ён глядзеў на яе ветліва, неяк суха ці што. Без той паляўнічай іскрынкі, якая мімаволі запальваецца ў вачах мужчыны пры поглядзе на прыгожую дзяўчыну, і якую Магдаліна, хаця раздражнялася роллю аб'екта палявання, прывыкла сустракаць у вачах суразмоўцаў. На Марка, на яе самавітага інтэлектуальнага Марка Ялецкага хлопец пазіраў трохі з большай цікавасцю, але таксама без асаблівай павагі. А між тым зазвычай, нават пры першым знаёмстве з Маркам, размаўлялі нейк па-асабліваму. Японцы сказалі б, у яго ёсць свой тыгр. Але гэты маладзён у заношанай джинсавай куртачцы, ды яшчэ з доўгімі валасамі, сцягнутымі на патыліцы ў куртаты хвосцік. Як чамусьці раздражнёна вырашыла Магдаліна, занадта многа пра сябе думаў. А кабінет у яго не большы за грузавы ліфт, не іначай была і кладоўка. Толькі ў лес пісьмовы стол, завалены папкамі, ды шафа. І ўсё абклеенае кепскімі ксераксавымі копіямі сярэднявечных гравюр. Няўжо так можа выглядаць выдатны спецыяліст Канстантін Сташынскі, як рэкамендаваў яго Марк? Затое пры адным позірку на стосік старых кніг, лістовых фотаздымкаў, цёмныя вочы хлопца літаральна запалалі, увесь ён раптам змяніўся. Абыякавасць і іронія зляцелі з яго твару. Маладзён браўся за кожны аркушык так беражліва, быццам той мог рассыпацца. Вядома, вядома, я сустракаў гэтае прозвішча. Іван Константинович Хмель. Янук Хмель. Так, у 30-х друкаваўся ў студэнцкай газеце універсітэта, у «Звяздзе», і адразу пасля вайны ў 46-м некалькі падборак. Вершы пафасныя, прымітыўныя, але цікава да другое па ўсіх звестках. Гэты чалавек памёр у 48-м годзе.
Пра дарбутаў ведаю шмат. Але пра тых, што бралі ўдзел у паўстанні 63-га. Дваіх з гэтага роду тады расстралялі, і 4 ці 5 былі сасланыя. Дык вы, значыць, іх спадчынніца? Маладзён упершыню з цікавасцю зірнуў на Магдаліну. Ты, Костя, у глыбіні гісторыі не залазь, незадаволена спыніў знаёмца Марк. Лепш патлумач, якім макарам дарбуты, а дакладней, вось, ейны дзед Антон Дарбут з тым Іванам Хмелем мог быць звязаны. Колькі разоў табе казаць, цвёрда прамовіў спецыяліст у джинсоўцы, я не Костя, а Кастусь. І не трэба пасмейвацца. Ну, калі б я быў Гіві ці Джордж, ты што, зваў у мяне Грышам, а? Ну, а што тычыцца дзеда тваёй дамы, то я, прабач, не правіцца. Мне трэба падняць дакументы, пашукаць у архівах, пакуль я нічога сказаць не магу. Затое я магу, не вытрымала Магдаліна. Калі Іван Хмель вучыўся ў педтэхнікуме, мой дзед быў студэнтам філалагічнага факультэта ва ўніверсітэце. І ён таксама паэт, і, напэўна, добры. І яшчэ ён быў нашчадкам візантыйскіх імператараў. Ты адкуль гэта ўзяла? Уразіўся Марк. Нічога раней не гаварыла. Я сама толькі 2 дні таму даведалася. Вось. Магдаліна нейкі час павагалася, але ўсё-ткі дастала з сумачкі кніжку у зялёнай пацёртай вокладцы. Зірнула на Сташынскага. Характар у таго відавочна кепскі, але чамусьці Магдаліна падумала, што стары Хмель знайшоў бы пра што пагутарыць з гэтым фацэтам. На апошніх старонках Іван Канстантинович напісаў ліст да мяне. Марк пацягнуўся да кнігі адначасова з Кастусём, і яны пачалі гартаць яе, удвух перашкаджаючы адзін аднаму. Нешта я не бачу тут запісаў. Нарэшце незадаволена сказаў Марк. Магда дарвалася ад сузірання гравюры з алегорыяй меланхоліі і ўзяла кніжку. Вось, тут, у самым канцы. І аслупянела. Лісты былі на месцы. На месцы была назва для зацімак. Але пад ёй не было нічога. Ніводнага радка. Чыстыя, пажоўклыя старонкі.
Ну, было написано тут. Вось тут написано было. Прамурмытала Магдаліна, гладзячы дрыжачымі пальцамі паперу. Марк раз'юшыўся. Ну, усё. Дайшла са сваімі дзядамі. Нашчадак візантыйскіх імператараў. Ой... Хутка будзеш на сценах касмічныя пасланні чытаць. Давай сюды. Ён груба выхапіў з рук Магдаліны кнігу. Пайшлі. Дзяўчына бязвольна рушыла за жаніхом. Чакайце! Ірвануўся за імі Кастусь. Дайце мне гэтую кнігу. Дайце. Хоць на дзень. Я яшчэ пагляжу. Марк злосна сунуў яму ў рукі зялёны томік. На, вывучай. Можа, якое пасланне праявіцца, і ўсе астатнія дакументы твайму інстытуту перадамо. Рабіце, што хочаце. А мне трэба гэтую дзяўчынёху да нармальнага стану прывесці. І крумкача гэтага паганага сплаўлю ў жывы куток. Магдаліна выпадкова заўважыла, што фанаберысты Сташынскі стаіць у дзвярах свайго кабінеціка і глядзіць ім услед, прыціскаючы злашчасную кнігу абедзвюма рукамі да грудзей. Дзяўчыне аж закарцела на развітанне выкінуць нешта адпаведнае свайму вар'яцкаму статусу, гаўкнуць на гэтага цікаўніка ці што. Добра стрымалася. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Кастусь злёгку пачырванеў. Я разумею, што нядобра, што я скраў
Але я паклаў той куфэрак 50 рублёў усё, што меў. Ды і злодзей з мяне аказаўся ніякі, дагналі, далі ў каршэнь. Добра, ў міліцыю не пацягнулі, але рукапіс я абараніў. І з дакладам. Пра Андрыеўскага мяне нават запрашалі на канферэнцыю ў Чэхію. Гэта ўсё азначае, што вы ад мяне не адчэпіцеся. Задумліва, але без варожасці прагаварыла Магдаліна. Кастусь моўчкі хітнуў галавою. Магдаліна тузанула сябе за касу. Мне трэба падумаць. Можа быць, што-небудзь і ўспомню. У аўтобусе, які вёз яе да дабрадзейнага Марка, Магда чамусьці сцягнула скос жоўтую і фіялетавую гумкі, і яе валасы ляглі звыклай, неахайнай капой. Забірай зараз жа гэтае паскудства і нясі ў школу. Маці стаяла перад Магдай з мокрай анучай у руках. Усю хату твой круг загадзіў. У клетцы, бачыш, трымаць шкада. А ты ж у мяне пісьменніца. Падлогу памыць, ручкі упэцкаеш. Паслухайся хоць разумнага чалавека, я пра Марка кажу. Мяне ж ты за разумную не лічыш. Або забірай Карла, або я яго зараз жа з балкона шугану. Магдаліна прыгнечана маўчала. Маці, яшчэ не старая прыгожая жанчына, прыгорбіўшыся, пайшла на кухню. Адтуль зараз жа раздалося адчайнае стракатанне машынкі-друкаркі. Чарговая матчына халтура. У Магды не хапала сумлення, крыўдзіцца, вядома. Маці так ганарылася, што дачка паступіла ў Маскоўскі інстытут, што выб'ецца ў людзі, а тут ні вучобы, ні працы, адзін крумкач. Так Магда апынулася перад пад'ездам свайго дома з цяжкой клеткай, захінутай пледам у чорна-чырвоныя краткі, у адной руцэ і парасонам у другой. Дожджык перакрэсліваў дарогу ва ўсіх напрамках, і ісці кудысьці відавочна не было сэнсу. Белыя анёлкі абселі каштаны і падскоквалі на пругкіх галінках, ловячы празрыстыя кроплі. «Ха! Гэта ваша звычайная экіпіроўка для праменаду?» У пытанні чуўся вясёлы жах і нават павага. Настырны Кастусь, сунуўшы рукі ў кішэні мокрай наскрозь джинсовай куртачкі, белазуба усміхаўся. Магдаліна рэзка развярнулася ў бок і рушыла амаль бягом па лужынах, абы сысці.
Хаця адамы ў вас няшмат, але рэшткі выхавання ува мне так і змушаюць прапанаваць дапамогу. Магда спынілася. Ну, і нахабнік. Яна як мага больш пранізліва зірнула ў Кастусёву вясёлыя вочы. Прабачце, я вельмі спяшаюся. І тут падаў адчайны голас Карл Карлавіч: «Каравул!» І заварушыўся, аж Магда ледзь не выпусціла клетку. Што гэта у вас там? Крумкач. Іван хмель пакінуў. І куды ж вы яго несяце дажджом? У школу. У школу ў жывы куток. Магдаліна раптам пачала неяк па-дзіцячы ўсхліпваць, стараючыся схаваць ганебныя слёзы ад непрыемнага суразмоўцы. Кастусь уважліва паглядзеў на дзяўчыну, нахіліўся, расхінуў посцілку на клетцы. Між прутоў паказалася моцная шэрая дзюба, зірнула чорная вочка ў колцы белаватых пёркаў, залатой іскрынкай у цэнтры. Ну, прывітанне. Як цябе завуць, дружа? І раптам з клеткі прагучала хрыплая, але цалкам разборлівая: «Карл Карлавіч, прафесар!» А пры ёй не гаварыў. Магда ж плакаць перастала, Кастусь жа нібыта не здзівіўся. «О, прыемна пазнаёміцца, калега. Малодшы навуковы супрацоўнік Кастусь Сташынскі, кандыдат гістарычных навук. Можа быць, прафесар зойдзе да мяне на гарбату, а выключна ў навуковых мэтах. Мая бабуля вельмі любіць птушак, гасцей і выдатна пячэ піражкі». Белыя анёлкі суквецці гайдаліся на галінках каштана ўсё мацней, бо дождж ператварыўся ў залеву, і стаяць на месцы было глупствам. Прызнацца, пры поглядзе на Кастусёву бабулю не верылася, што яна ўмее нешта гатаваць. Бабуля была па-спартыўнаму падцягнутая, у нагавіцах і прасторнай сіняй блузцы. Сівыя валасы, калісьці відаць чорныя, коротка пастрыжаны. Бабуля абыходзілася без акуляраў, затое на шыі віселі каралі з вялізных з каштан кавалкаў непрацаванага бурштыну. Ад шчытавіткі добра дапамагае, нізкім голасам патлумачыла Евгенія Івановна, заўважыўшы Магдалініну цікавасць. Я гэтыя кавалкі, калісьці сама вылавіла ў Балтыцы. У бабуліным голасе гучаў гонар.
У сакавіку лёд пайшоў у заліве, а ў ім бурштынавы слой. А хвалі, а сівер і ўвесь бурштын ад берагу адганяе. Мужыкі стаяць з сачкамі, лаюцца. А я, маладая была, адчайная, распранулася і ў ваду. Мой муж, дзед Кастусёў, мяне пасля спіртам расціраў са свайго афіцэрскага пайка. І ўнутр 100 грамаў. І нічога. Нават насмарку не схапіла. Не тое, што цяперашняя хліпкая моладзь. Я журальская казачка. Нас у палонках хрысцілі. Ешце піражкі, маладыя людзі. Вось гэтыя з капустай, а гэтыя тоўстенькія з рысам і мясам. А гэтаму птушанятку я зараз таксама нешта смачненькае дам. Птушанятка Карл Карлавіч пачуваўся ў новай хаце някепска. І піражкі сапраўды былі смачнюткія, а гарбата пахла язмінам. Бабуля прымусіла Магду, кволую гарадскую дзяўчынёху, абхінуцца махеравым пледам, бо сучасныя рыцары, на жаль, не дадумаюцца да такіх простых рэчаў. Кастусь пакорліва ўздыхнуў на бабулін закід. Евгенія Івановна усміхнулася. Добра, добра. Я супер бабуля. Я ўсё разумею. Іду ў свой пакой і пачынаю рыхтавацца да заўтрашняй лекцыі. Калі што, паклічаце. Магду кінула ў чырвань ад адной думкі, што нехта мог палічыць. Быццам яе з гэтым нахабным Кастусём звязваюць нейкія асаблівыя адносіны. Ён жа яе проста выкарыстоўвае, як цікавы дакумент. А параўнаць гэтага хлапчыску з Маркам смешна. Але сыходзіць нікуды не хацелася. У старой кватэры, з высокай столлю, без дываноў і абавязковага крышталю, затое з кніжнымі паліцамі, такімі зручнымі, хаця і цвёрдымі фатэлямі, было утульна і спакойна. І Кастусь нічога не пытаўся і не кідаў дапытлівых позіркаў, сядзеў у сваім фатэлі ды веў свецкую гаворку пра норавы шляхты 18 стагоддзя. А на развітанне гаспадарская дачка мусіла запіць з кожным госцем страмяную, трохі пакаштаваць з чаркі, якая падавалася госцю.
Вось. Ось, прыблізна такая чарка была. Як на той паліцы каля чорнага гаршэчка. Крумкач прагарлаў сваё невермор, і Магда наважылася расказаць. Кастусь слухаў яе, не перабіваючы. Толькі ў адным месцы, калі гаворка ішла пра доказы візантыйскага паходжання, усхапіўся і некалькі разоў прабегся па пакоі, махаючы рукамі і нешта мармычучы сабе пад нос. І вось засталося пераказаць апошнія радкі зніклага паслання. Магда змоўкла. Кастусь зразумеў яе хваляванне. «Можете мне не расказваць далей?» «Хто я такі?» «МНС з хіповым хвосцікам, але я магу звесці вас з аўтарытэтнымі і, галоўнае, сумленнымі вучонымі. Ёсць, прынамсі, 2 чалавекі. Адзін вядомы пісьменнік, таксама перажыў рэпрэсіі. І можаце распытацца пра яго ў каго заўгодна». Але Магда рашуча страсянула валасамі, не заплеценымі сёння ў акуратныя коскі, і, заплюшчыўшы вочы, каб ясней прыпомніць напісанае, прагаварыла, як прачытала. Было зроблена 3 копіі з рукапісу і з дакументаў. Адну я перадаў Антосю. Ведаю, што ў час уцёкаў паперы былі з ім. Другая копія ў архіве прафесара Сахнут-Бичэўскага у папцы з надпісам «Копіі судовых актаў сельскагаспадарчага суда Мінскай губерніі. Пачатак 19 стагоддзя». Трэцяя на кальварыйскіх могілках. Склеп злева ад касцёла. На фасадзе трохкутнік з блакітнай цэглы з вочкам. Гільза, закапаная у правым дальнім куце. 50 сантыметраў. Твой дзед падпісваўся Алесь Волошка. Мы з ім абодва былі сінявокія. Пераказала і жахнулася. Цяпер назад не павернеш. А Марк строга загадаў выкінуць з галавы усе гэтыя справы. О, як ён раз'юшыцца. Твар Кастуся гарэў ад узрушэння. Мой сябра напісаў артыкул «Загадка Алеся Волошкі». Нідзе не надрукавалі, сказалі, бяздоказна.
сенсацыя, высмактаная з пальца. З паэтаў, што пачыналі напрыканцы 20-х, Валошка быў найярчэйшы. Усё, што ўдалося знайсці, 4 вершы ў газеце. Прычым, у тых нумарах, што захаваліся ў бібліятэках, публікацыя выразана. Так, выразана. Але і гэтага дастаткова. Сапраўдны талент. Ні пафасу, ні сялянска-пралетарскай тэматыкі, толькі роздум і пачуццё. Нібыта сцверджана, што пад псеўданімам Валошка друкаваў раннія вершы ці то Глебка, ці то Броўка. Але мой сябрук перакананы, што быў такі паэт, быў, але дасюль не адкрыты. Адкапаў нейкую кнігу 1933 года, дзе на вокладцы у спісе будучых выданняў ёсць зборнік вершаў Алеся Валошкі «Чырвоныя канваліі». Гэты зборнік не з'явіўся ніколі і ніколі больш не друкаваўся. Паэт Алесь Валошка. Гэта значыць, рукапіс, пра які гаворыць Іван Хмель, гэта рукапіс чырвоных канвалій. Задумліва папыталася Магдаліна. Думаю, так. А дакументы, доказы каралеўскага паходжання і, можа, некаторыя планы змоўшчыкаў. Каралеўства Беларусь, як гэта прыгожа! Кастусь не змог уседзець на месцы і узбуджана хадзіў па пакоі. Карлу Карлавічу, напэўна, гэты рух спадабаўся, бо ён таксама закульгаў па падлозе, нібыта перадражніваючы хлопца. Магдаліна рассмяялася. Але Кастусь нават не звярнуў увагі, працягваючы разважаць. Сахнут Бичэўскі, знакаміты прафесар. Яшчэ да рэвалюцыйнай школы. Знаўца антычнасці і сярэднявечча. Расстраляны ў 37-м. Напэўна, як шпіён Рымскай імперыі. У ягоны архіў рукапіс Валошкі схаваў няйначай любімы вучань. Як вы называлі? Міхась? Так. Так, а прозвішча не памятаю. Нібыта Зарэйка. Ці Зварэйна? Ніколі не чуў. Хаця гісторык і гэты знік бясследна, але схаваць паперы ў прафесарскі архіў — выдатная ідэя. А мне здаецца, там адразу знайшлі б
Нічога падобнага! Нічога падобнага, запярэчыў Кастусь. Папка подписаная, а папак тысячы. Нават калі нехта будзе звяраць і пабачыць неадпаведны матэрыял, наўрад ці пачне адразу разбірацца. Ведаеце, колькі такіх неадпаведных папак у нашых дзяржаўных архівах. Урэшце трэба будзе распытацца ў бабулі. Перад вайной яна была студэнткай Ленінградскага універсітэта. У час блакады працавала там кімсьці накшталт вартаўніка ці архіварыуса, а на пачатку вайны многія архівы з Беларусі вывезлі ў Піцер. Лукаш Бенда, напрыклад, амаль усю беларускую рэпрэсіраваную літаратуру туды перапёр. Хаця наўрад ці бабуля ведае. Яна ж у мяне біёлаг. Спецыяльнасць арніталогія. Лекцыі ёй цяпер мала даюць чытаць. Пенсіянерка. У сельгастэхнікуме былыя студэнты дапамагалі прыладкавацца дзе лекцыі на тыдзень. У свой час доктарскую не абараніла з-за нашага спадчыннага паскуднага характару. Карлуша, якому абрыдла бессэнсоўнае хаджэнне, узляцеў на паліцу, адтуль раптам жа ж зваліўся зялёны гліняны збаночак і раскалоўся напалам. Магда сцялася. Зараз будзе чарговае выгнанне з раю. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Архіў Сахнут-Бичэўскага быў у маёмасці Лукаша Бенде, таго самага, што купалу да скроні пісталет прыстаўляў. Бенде падчас вайны жыў у Ленінградзе. Бабуля мая яго памятае. Той столькі дакументаў прыцягнуў, спадчыну загубленых ім жа пісьменнікаў, што мусіў здаць у іхні архіў на захаванне. Але Бенде забраў з Ленінграда не ўсё. У мяне ёсць прыкладны спіс ягоных скарбаў.
Нічога з архіва Сахнут-Бичэўскага там не значыцца. Бенда цікавіла найперш літаратура, а Сахнут-Бичэўскі ў асноўным збіраў копіі гістарычных дакументаў, цікавыя толькі для знаўцаў. Пакінутае дасталося бендаўскаму пратэжэ, нейкаму дацэнту з Мінска. Я папрасіў бабулю напісаць у Піцер. Адказ прыйшоў тыдзень таму. Вось прозвішча таго, хто, верагодна, забраў архіў Сахнут-Бичэўскага. Ілля Яфрэмавіч Ялецкі. Магдаліна схаладнела. Гэта ж дзед Марка. Кастусь змрочна завязваў тасёмкі на папачцы. Прабачце, гісторыя цесна сплятае ніты чалавечых лёсаў. Марк, я ўпэўнены, нічога не ведае пра дзедавы запасы. Думаю, ён дапаможа. Магда перасмыкнула плячыма. Заўтра яны меліся пайсці ў ЗАГС. Да залацістых пантофлікаў Магдаліны падкаціўся ружовы мяч. Тоўсценькае, усмешлівае дзіцянятка тэпала па цацку, і Магда ўклала яе ў маленькія ручкі. Як мала трэба дзіцяці для шчасця. А ў дарослых усё так складана. У чалавека часта дзве праўды, сумна прагаварыў Кастусь. Нядаўна чытаў мемуары Троцкага. Ён сышоўся ў ссылцы з адной таварышкай па барацьбе. Нарадзілася дзіця, дзяўчынка. Дык вось, Троцкі ні разу не назваў яе дачкой. Апісвае, як яны ўцякалі, як везлі дзіця па марозе, як яно захварэла. І паўсюль дзяўчынка, мая дзяўчынка. Затое пасля рэвалюцыі па набыцці сапраўднай жонкі ў яго з'явіліся сапраўдныя дзеці, улюбяныя сыночкі. А дачка так і засталася для яго дзяўчынкай. Хочаце марожанага, прынцэса? А я дык з'еў бы цэлы айсберг. Ноччу да Магдаліны Дарбут прыйшлі вершы. Праўда моя, быццам шкло разбіваецца, рэжуць яе скалёпкі душу, і пачынаецца кожная раніца вершам, які я не напішу.
Англійскі адмірал Фрэнсіс Дрейк быў піратам. Напачатку ён рабаваў няправільна ўсіх, хто вёз багатыя тавары. Пасля перайшоў на правільны рабунак, пачаў пераймаць толькі караблі паганых іспанцаў. Гэта, згадзіцеся, зусім іншая справа, нават калі выпадкам трапляўся пад руку героя і разявака суайчыннік. Прафесар Ілля Ефремович Ялецкі быў аўтарытэтам па гісторыі марксізму-ленінізму. Гэта ў недасведчаным юнацтве ён з залоўкам у руках чытаў агента імперыялізму Пецерыма Сарокіна. Калі карабель з Пецерымам Сарокіным на борце, яшчэ з пара дзясяткаў буржуазных філосафаў ды пісак, выкрытых савецкай уладай, адплываў ад кранштадтскіх берагоў, студэнт факультэта грамадскіх навук Беларускага універсітэта Ілля Ялецкі граміў падступную ідэалогію на падставе прац любімага настаўніка Льва Троцкага. А праз нейкі час з палубы надзейнага карабля марксізму-ленінізму малады таленавіты навуковец Ілля Ефремович вёў прыцэльны агонь па здрадным трацкізме. Прафесару пераваліла за 80. Ён быў паважаны, мудры, непатапляльны чалавек. Марк яшчэ раз націснуў на кнопку званка. Хто там? Дзядуля, гэта я, Марк. Адчыні. За дзвярыма памаўчалі. Марк, гэта ты? Ну я ж. А хто з табою? Марк набраў у грудзі паветра, шумна выдыхнуў, каб стрымаць раздражненне, і ветліва працягваў дыялог праз дзверы. Са мной Магдаліна, мая нявеста. Дзядуля, ты яе памятаеш, мы прыходзілі да цябе зімой, адчыняй. Але за дзвярыма, абабітымі чорнай скурай, зноў запанавала маўчанне. Хто з вамі яшчэ? Мой сябар, Канстантін Сташынскі. Ён працуе ў інстытуце гісторыі. Так. Не ведаю ніякага Сташынскага.
Зноў паўза. Дык гэта ты, Марк? Плённая размова працягвалася яшчэ хвілін 10. Нарэшце забразгалі замкі, пацягнула пахам лекаў. Між дзвярыма і сцяной паказаўся твар Олля Лукойя, гэткага дабрэнькага старэчы з наіўнымі блакітнымі вачыма і няўлоўнай хітрынкай. Так і здавалася, што ён зараз спытаецца: «А які парасон пакруціць над вамі, маладыя людзі, чорны ці каляровы?» Праз 3 гадзіны кампанія сыходзіла па лесвіцы ў самым змрочным настроі. Вядома, іх досвед абагаціўся сентыментальнымі ўспамінамі пра вабнасці опернай спявачкі Ларысы Пампеўны-Александроўскай, пуск першага мінскага трамвая і хітрасці рыбалкі на ляшча, якога раней вадзілася ў лошыцы хоць рукамі лаві. Нельга сказаць, што прафесар яму нечым адмаўляў. Марк нават перабраў з ягонай ласкі папяровыя завалы на антрэсолях. І цяпер Магда несла перад сабой, як партрэт нябожчыка, пустую папку. Высцібаў, як дзяцей. З міжвольным захапленнем падсумаваў Кастусь. Задаеш пытанне, атрымліваеш адказ. Усё лагічна, грунтоўна, цікава і зусім пра іншае. Але ж папку знайшлі? Заўпарцілася Магда. Значыць, і рукапіс павінен быць у Маркавага дзеда. Яны стаялі перад пад'ездам са стылізаванымі калонамі, ружовымі ад промняў вечаровага сонца. Я, здаецца, ведаю, хто з ім можа плённа пагаварыць, разважаў услых Кастусь. Звярнуся да Івана Глебавіча. А можа паспрабаваць праз інстытут? Кінь, чалавеча. У сонечных акулярах Марка люстравалася вечаровае неба. Магу сцвердзіць дакладна. Змесціва гэтай папачкі знішчана. «Адкуль ты ведаеш?» – ускінулася Магда. «Ды ўжо ж ведаю. Там на антрэсолях такіх пустых кардонак штук 40. Дзед нізавошта не стаў бы захоўваць у сябе падазроныя паперы. Калі не мог выкарыстаць,
на лецішча і ў печку. Не можа быць! Не можа такога быць! Збялеў Кастусь, ён жа навуковец, не мог не ўсведамляць каштоўнасці. Марк толькі нявесела усміхнуўся. Давайте канчаць з гэтымі доследамі. Рукапісу няма. Можна, вядома, прысвяціць рэштку жыцця пошукам. Але для чаго, сябры мае? Пачакайце абурацца, падумайце самі. Я не супраць, каб паперы былі знойдзеныя. Але што з таго? Кастусь напіша новы артыкул, Магда ўзбагаціцца звесткамі пра свой радавод. І я буду хваліцца, што ажаніўся з наследніцай візантыйскіх імператараў. Але класціся плазам, нарывацца на непрыемнасці, марнаваць час, грошы, нервы, каб у якім філалагічным выданні з'явілася пара дзесяткаў каструбаватых вершаў. Кастусёў твар мяняўся, як неба на захадзе. Вершы Валошкі не былі каструбаватымі. Марк паціснуў плячыма. Прабачце за кашчуннасць. Але гэта так. Ні Ясеніна, ні Ахматавы, ні нават Маяковскага. У беларускай паэзіі 20-х не магло быць. Адны правінцыйныя варыянты Дзям'яна Беднага. Змяшаю кучу ўсе і гэтыя іхнія вершаваныя руні ды палеткі, ды паспрабуй адрозніць, якому Глебку Жылку належыць. Не адрозніш. Ды яшчэ мова не распрацаваная з русізмамі. Я не думаю, што тыя вершы будзе перапісваць у сшытак дзяўчынка, каб перачытваць і плакаць над імі. Наўрад ці юнак стане вучыць іх на памяць. Яго будуць палаць шчокі і шчымець сэрца ад прагі жыцця і подзвігу. Не працытуе іх філосаф у роздуме пра жыццё і смерць. Творчасць таго пакалення пры ўсёй павазе да яе толькі кокан, шалупінне, з якога магла вырасці нацыянальная літаратура, вартая суседскіх. Так што не трэба, сябры мае, перабольшваць. Няма чырвоных канвалей, вазьмі ў бібліятэцы які васільковы россып ці цэхавыя будні і атрымай такую ж і тую ж асалоду. Нават
Калі вершы майго дзеда не вершы генія, якое гэта мае значэнне? Паэт мае права на вяртанне. Голас Магды тонка дрыжэў. А ты хочаш зноў вылецець са студэнтаў? Марк быў жорсткі. На журфаку таксама патрэбныя ідэалагічна правераныя студэнты. Кастусь, які дагэтуль упарта разглядаў асфальт, пад нагамі ўскінуў галаву. О, Беларусь, моя шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет, у ветры дзікім не загінеш, Чарнобылем не зарасцеш. Я чытаў гэты верш, і ў мяне палалі шчокі, і хацелася подзвігаў. А мая маці спявала мне маленькаму: падаюць сняжынкі, дыяменты росы, падаюць бялюткі за маім акном, расчасалі вішні шоўкавыя косы і ўранілі долу снегавы вянок. Яшчэ пра тое, як шэпчуцца явар з калінаю ў цёмнай даліне над ярам, і вочы ў яе вільгатнелі. Але Магда мае рацыю, што паэт, геній ці не, мае права на вяртанне. Больш за тое, калі народ не вяртае сваіх паэтаў, мастакоў, сваіх мудрацоў і сваіх герояў, ён захворвае. Гістарычнае малакроўе, вось, як я гэта называю. Так, народ — гэта глобальна. Такія дэкларацыі мой дзядуля ацэніць. Марк глядзеў проста ў неба, і па ягоных акулярах плылі ружовыя аблокі. Кастусь пачырванеў. Можаш не верыць, казаць пра пафас, але калі я ўяўляю тых маладых людзей, іх наіўныя надзеі, і як яны спрачаліся, верылі, кахалі, я звязаны з імі наўпрост, нібыта мы ў карагодзе трымаемся за рукі. Яны бліжэй да мяне, чым ты, Марк. Пытайся, дзеля чаго займацца пошукамі старых папер, а дзеля чаго яны, нашы равеснікі, аддалі свае жыцці, дзеля чаго маўчалі на допытах, апошнім намаганнем волі ратуючы не сябе, а тыя паперы. А нам, бачыш, страшна ці нецікава. Кастусь пакутліва шукаў слоў. Гэта ўсё роўна як у буру не злавіць кінутую на бераг з чаўна вяроўку.
і бура паглыне човен разам з тымі, хто на ім. Але яны — гэта мы. Мне проста балюча, калі нешта вартае патанае ў прорве часу, як быццам адбіраецца асабіста ў мяне. Хлопчык над прорваю в жыце. Ялецкі гаварыў без насмешкі, гэтага б Магда яму не даравала, але з паблажлівым жалем. Але ці паспрачаешся з эклезіястам, гісторык? Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Кастусь пачырванеў. Можаш не верыць, казаць пра пафас, але калі я уяўляю тых маладых людзей, іх наіўныя надзеі, і як яны спрачаліся, верылі, кахалі, я звязаны з імі наўпрост, нібыта мы у карагодзе трымаемся за рукі. Яны бліжэй да мяне, чым ты, Марк. Пытаюся, дзеля чаго займацца пошукамі старых папер. А дзеля чаго яны, нашы равеснікі, аддалі свае жыцці? Дзеля чаго маўчалі на допытах, апошнім намаганнем волі ратуючы не сябе, а тыя паперы? А нам страшна ці не цікава? Кастусь пакутліва шукаў слоў. Гэта ж усё роўна як у буру не злавіць кінутую на бераг з чаўна вяроўку, і бура паглыне човен разам з тымі, хто на ім. Але яны гэта не мы. Мне проста балюча, калі нешта вартае патанае ў прорве часу. Як быццам адбіраецца асабіста ў мяне.
Хлопчык над прорваю ў жыце. Ялецкі гаварыў без насмешкі. Гэтага б Магда яму не даравала, але з паблажлівым жалем. Алецей паспрачаешся з эклезіястам, гісторык. Пакаленне прыходзіць, пакаленне зыходзіць. І няма памяці аб ранейшым, як не будзе памяці пра нас. На теле гісторыі застаюцца не пацалункі, а шнары. Найдаўжэй памятаюць не вартых, а тых, хто найбольш уразіў чалавецтва. Як у Андерсена, не мастак, які зрабіў цудоўны гадзіннік, а мацак, які яго разбіў, абвяшчаецца жаніхом прынцэсы. Але прынцэса ўсё роўна засталася з мастаком, нягучна прагаварыла Магдаліна. З пад'езда выйшла кабета з гаспадарчай сумкай, прайшла між маладых людзей і падазрона азірнулася. Асабліва недавер в яе выклікаў Кастусь са сваёй фрызурай-хвосцікам. Дзіўны хлопец ветліва пакланіўся, і кабета прыспешыла крок. Час разыходзіцца, а то прымуць за дамушнікаў. Дзякуй, Марк, за дапамогу. Не сумуйце, прынцэса, усе астатнія розшукі зраблю сам. Дарэчы, наша дамова ў сіле. Знойдзеная належыць вам. Але прынцэса за гэты час прыняла рашэнне. Буду шукаць разам з вамі. І Марк у чарговы раз з горыччу пераканаўся, што ягоная жалезная логіка бяссільная супраць дзявочых капрызаў. Дом жоўтай цэглы са стылізаванымі калонамі адплываў закатнае сонца, як пірацкі карабель. Ночу здымала над ім чорны сцяг пераможцы, а ў кватэры на 3-м паверсе стаяў ля акна стары адмірал і з-за ледзь рассунутых фіранак трывожна назіраў за 3 фігурамі, якія адыходзілі ад ягонага пад'езда у цёплы чэрвеньскі прыцемак. Ад атрада інсургентаў засталося толькі 5. Адзін цяжка паранены. Жандары не ведалі таго, іначай даўно бы рушылі прачэсваць гэтую частку пушчы, не баючыся адчайнага адпору.
Пачыналіся кастрычніцкія ночы. Зоры падымаліся вышэй, а яшчэ зялёная трава серабрылася, нібыта пушчу таксама кранула ранняя сівізна. Вінцэзь Дарбут толькі нядаўна заўважыў, якія ў яго сівыя скроні, калі галіўся, гледзячыся у лязо сваёй шаблі. Кожны рух адзываўся болем, і зусім не абавязкова было галіцца ў гэтай зарослай вольхай лагчыне, ведаючы, што вакол аблога, і для яго параненага гэты адхон хутчэй за ўсё станецца берагам леты. Кожная хмарка магла ператварыцца ў човен Харона па ягоную душу. Але ён заўсёды вучыў сваіх людзей захоўваць годнасць да канца. Ворагам не ўдасца ператварыць яго ў скрываўленага бруднага звера, у якога застаўся адзіны інстынкт самазахавання ці адзінае жаданне скончыць пакуты. Але трэба было прымаць рашэнне. Калі яны застануцца тут надалей, канец адзін – смерць. Затрымка за яго. І ён не мог нават прасіць, каб яго тут пакінулі, бо колісь сам настойваў на непарушным прынцыпе таварышаў не кідаць нават мёртвымі. 3 гады гэта рабіла іх атрад адзіным пагрозным клінком. Цяпер мусіла загубіць усіх. А пані ў белым усё не схілялася над ім з апошнім пацалункам. Калісьці ён не скардзіўся на няўвагу паняў і паненак. Што ж яна так марудзіць? Вінцэс ніколі не думаў, што калі-небудзь стане наракаць на трываласць уласнага цела. Ён пераплываў Дняпро і адразу ж вяртаўся назад і смяяўся, выйшаўшы на бераг быццам малады вадзянік. Халодныя струмяні сцякалі па яго целе, як месяцовае святло, і самая прыўкрасная ў свеце жанчына сціскала свае тонкія пальцы, каб мужчына не заўважыў, што яны дрыжаць ад боязі за яго, і незалежна гаварыла: «Што вы так доўга? Я ўжо стамілася чакаць».
і на адным з яе пальцаў блішчэў просты жалезны пярсцёнак, ягоны падарунак. Мы сагрэлі крыху вады. Не хвалюйцеся, дыму амаль не было. Альгерд схіляўся над ім з конаўкай, ад якой пахла чаборам. Таленавіты, разумны, такі малады Альгерд. І ён таксама загіне. Вінцэс за салодай адпіў духмянай вады. Ноччу буду вартаваць я. Дастаткова добра чуюся для гэтага, і мне ўсё роўна не спіцца. Зоры падняліся высока-высока, але ён не мог чакаць, пакуль яны паніжэюць. Да раніцы на траву ляжа шэрань, і яго цела пакіне след. Ён пачаў адпаўзаць у глыб пушчы адразу, як упэўніўся, што таварышы спяць, як мага далей схавацца, зашыцца вось сюды ў яміну пад карэннямі гонкай маладой сасны. У яго 2 пісталеты з набоямі, але гэта не для яго, для пагоні. Ды яшчэ шабля, старая шабля з выгравіраваным на дзяржальні вершнікам з узнятым мячом. Таварышы зразумеюць. Вядома, яго будуць шукаць, але, здаецца, ён зрабіў усё, каб не знайшлі. У іх з'явіцца шанс на ратунак. Вінцэс паклаў пісталеты так, каб можна было адразу іх узяць. Цікава, хто прыйдзе хутчэй? Пані ў белым або жандары? У апошнім выпадку застаецца толькі спадзявацца, што ён не настолькі змерзне з нясілля, што не зможа выстраліць. Праз галінкі сасны на ягоную зямлю глядзяць зоры, нібыта вастрыі залатых дзідаў. Няўжо ёсць такія землі, зоры, над якімі нагадваюць залатыя яблыкі або лагодныя вочы анёлаў. Вінцэс звяртаецца да таго, хто над гэтымі зорамі і паўсюдна. Господзе, толькі б мой нашчадак ніколі не ляжаў вось так, як я у халоднай яміне, чакаючы збавіцельку. Няхай нашы дзеці і дзеці нашых дзяцей паміраюць у сваіх ложках, абкружаныя ўнукамі і праўнукамі, гаворачы апошнія мудрыя словы, якія будуць перадавацца ў іхнім родзе з пакалення ў пакаленне.
І няхай гэтыя словы будуць гаварыцца на нашай спеўнай мове, якую даў нам ты, Гасподзь, як даў гэтую зямлю, азёры і пушчы, дым яе папялішчаў і безыменныя магілы яе лепшых сыноў. Жандары не давалі веры, што знішчылі ўвесь атрад Дарбута. Ім усё здавалася, што галоўныя сілы хаваюцца вось там, за тымі соснамі ці за той лагчынай. Не можа быць, каб такі шалёны супраціў аказвалі 4 знясіленыя юнакі. Затое ўдалося схапіць першага палоннага з атрада і апошняга. Як пасля высветлілася, гэта быў мясцовы дваранін Альгерд Андрыеўскі. Пушчу пачалі называць Ваярскай, потым гэтая назва перайшла на бліжэйшае паселішча. Праз 100 гадоў вёска ператварылася ў гарадскі пасёлак, пушча адступіла далёка ад яго. У пасёлку Ваярску, які паспеў нейкі час пабыць кагановічаўскім, меліся такія адметнасці, як царква 19 стагоддзя, прыстасаваная пад зернясховішча, дом культуры з ватэр-клазетам і краязнаўчы музей, у які прыязджалі экскурсанты нават са сталіцы. Таму нікога з местачкоўцаў не здзівіла, калі да драўлянага дома з калонамі падышлі 3. Плячысты мужчына з прыгожым, нібыта высечаным з каменю тварам у светлым летнім касцюме і сонечных акулярах. За ім хлопец у джинсах, усмешлівы цемнавокі з валасамі, сабранымі на патыліцы ў хвосцік. А вось каб беласкурую зеленавокую дзяўчыну, што была з імі, апрануць у шаўковую сукенку, ды абуць туфлікі на высокіх абцасіках, ды навучыць глядзець ласкава, а хадзіць павольна, прыгажуня была б. Але блакітныя джинсы, не зусім чыстая мужчынская кашулька, ў бела-зялёныя краткі ды стаптаныя красоўкі, а ніяк не могуць падкрэсліваць дзявочую прыгажосць. Эх, змізарнеў эмансіпаваны свет. А з дома з калонамі ўжо выбягала менавіта такая паненка, якая мроіцца сапраўднаму мужчыне. У светлай талістай сукенцы, у туфліках, з якіх на балях п'юць шампанскае, у кароне залатых валасоў, а блакітныя вочы зяюць проста невыносна.
Кастусь! Кастусь! О, ды ён зараз аслепне ад яе блакітных пражэктараў, чамусьці з прыкрасцю падумала Магдаліна, і ёй упершыню зрабілася некавата за сваю вопратку. Нават Марк не хаваў цікавасці да блакітнавокай. Знаёмцеся, неяк нязграбна сказаў Кастусь, павярнуўшыся да сяброў. Ганна Івановна, дырэктар краязнаўчага музея і аспірантка інстытута гісторыі. Проста Ганна была аднакурсніца гэтага свяцілы на небасхіле гістарычнай навукі, усміхнулася блакітнавокая. Ну, хадзімце, дарагія госці, ў хату. Магдаліна, стаіўшыся, глядзела на просты металічны пярсцёнак. Ён пабліскаў у зашклёнай вітрыне на чорнай аксамітнай паперы. «Дай ёй патрымаць у руках», — шэптам папрасіў Кастусь дырэктарку. «Як скажаш?» Пярсцёнак з роўнаканцовым крыжам халадзіў палец, нібыта падарунак вадзяніка. Чалавека, які колись знайшоў рэдкі экспанат, дырэктарка прывяла, выкраўшы з працоўнага месца на элеватары. Мы там у пячору, пячору ладзілі, у вайну гулялі. Сівы дзядзька камячыў у спрацаваных руках шапку-кяпурку, быццам быў на допыце ў следчага. Ну, дзеці, вядома, гадкоў 30 прайшло, відаць, а там пясочак, яміна пад карэннямі сасны. Скрутак быў, як жа, анучы гнілыя паперкі, нічога не расчыталі. Я ж кажу, гнілое ўсё было. Адзін пярсцёнак з сабой і ўзялі, думалі, сярэбраны. Яго мая ўнучка нядаўна у куфры знайшла, прынесла ў школу, а настаўніца вось у музей перадала. Што з паперамі зрабілі? У вогнішча, мусіць, пакідалі. А скажыце, людцы, гэта шпіёнскія штучкі былі, мусіць. І гэта было так несправядліва і незваротна, што любыя бедаванні выглядалі б тэатральна. А Марк нібыта і задаволены, што ўсё скончылася цяпер і назаўсёды. На развітанні прыгажуня Ганна прапанавала гасцям экскурсію на гарышча. Там чакалі лепшай долі экспанаты для будучай залы пра паўстанне 1863 года. Марк заявіў, што ні ён, ні Магда наверх не палезуць, стаміліся, пачакаюць на двары. Ганна асабліва не ўгаворвала, але
Новаспечаная журфакаўка жадала паглядзець на старажытную зброю і не магла ўцяміць, чаму Марк на яе заклікі пастукаў пальцам па лбе, а Ганна спахмурнела. Першай па драбіне спрытна ўзнялася гаспадыня. За ёй Кастусь. Магда апошняя нязграбна адольвала рэдкія прыступкі. Кастусь нахіліўся зверху, падаў руку. Магдаліна працягнула сваю. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Чалавека, які колись знайшоў рэдкі экспанат, дырэктарка прывяла, выкраўшы з працоўнага месца на элеватары. Мы там пячору ладзілі, у вайну гулялі. Сівы дзядзька камячыў у спрацаваных руках шапку-кяпурку, быццам быў на допыце ў следчага. Дзеці, вядома, гадкоў 30 прайшло, відаць, а там пясочак, яміна пад карэннямі сасны. Скрутак быў, як жа быў, анучы гнілыя паперкі, нічога не расчыталі. Я ж кажу, гнілое ўсё было. Адзін пярсцёнак сабой узялі, думалі, сярэбраны. Яго мая ўнучка нядаўна ў куфры знайшла. Дык прынесла ў школу, а настаўніца вось у музей перадала. А што з паперамі зрабілі? У вогнішча, мусіць, пакідалі. А скажыце, людцы, гэта шпіёнскія штучкі былі, мусіць, га? І гэта было так несправядліва і незваротна, што любыя бедаванні выглядалі б тэатральна. Марк нібыта і задаволены, што ўсё скончылася цяпер і назаўсёды. На развітанне прыгажуня Ганна прапанавала гасцям экскурсію на гарышча. Там чакалі лепшай долі экспанаты для будучай залы пра паўстанне 1863 года.
Марк заявіў, што ні ён, ні Магда наверх не палезуць, стаміліся, пачакаюць на двары. Ганна асабліва не ўгаворвала, але новаспечаная журфакаўка жадала паглядзець на старажытную зброю і не магла ўцяміць, чаму Марк на яе заклікі пастукаў пальцам па лбе, а Ганна спахмурнела. Першай па драбіне спрытна ўзнялася гаспадыня, за ёй Кастусь. Магда апошняя нязграбна адольвала рэдкія прыступкі. Кастусь нахіліўся зверху, падаў руку, Магдаліна працягнула сваю. «Ну, што ў вас там здарылася?» – пачуўся аднекуль зверху, нібыта вельмі здалёк незадаволены дзявочы голас. Магда раптам усвядоміла, што яны з Кастусём так і трымаюцца за рукі, гледзячы адно аднаму ў вочы. І яшчэ ў яе чамусьці нешта абрываецца ўнутры, нібыта яна стаіць на краі прорвы. Ну, давайте падымайцеся. Мусіць, двойка па фізкультуры была. Кастусь нечакана моцна падцягнуў дзяўчыну ўверх, перахапіў за талію і акуратна паставіў на гулкі насціл, як парцэлянавую ляльку. Ганна сакатала пра скарбы гарышча. Кастусь уважліва слухаў, час ад часу перапытваючы. Збянтэжаная Магдаліна адышла ў бок. Туды, дзе да сцен былі прыхіленыя ржавыя стрэльбы. Што за раптоўны правал свядомасці! Нават крадму паглядзела на сваю далонь. Што гэта было? Такое незвычайнае адчуванне зірнула на Кастуся. Той усміхаўся. У Магды зноў трывожна і салодка зашчымела сэрца. Што з ёй адбываецца? Кастусь такі ж самы, як і быў, з тым жа смешным хвастом на патыліцы. Але як дырэктарка глядзіць на былога аднакурсніка, які ў яе дзіўны голас, як і начырванее. Раптам Магда зразумела, чаму Марк стукаў па лбе. Ганна ж хацела застацца з Кастусём сам-насам. Шаўковая сукенка з туфлікамі была для яго, і мала пра што ім трэба перамовіцца. Магда, ледзь не плачучы ад сораму незразумелай тугі, кінулася да драбіны. Марк цярпліва сядзеў на зрубе калодзежа з жураўлём. Уяўляеш, Магдалінка, хацеў вады зачарпнуць, а гэта муляж. Зруб
Просто на траву поставлены. Вось табе і аўтэнтыка. Магда, бездай прычыны адчуваючы сябе вінаватай, прысела побач, прыхінулася. Усцешаны Марк пяшчотна пацалаваў яе ў скронь. Які ён добры. Яна проста не заслужыла такога мужчыну. Чэрвеньскае сонца шчодра сыпала прамяні на шыферныя дахі Ваярска, нібыта спадзявалася іх пазалаціць. Блакітнавокая Ганна праводзіла сталічных гасцей да аўтобуса. «Прыедзеш на канферэнцыю, не прамяні мой сціплы кабінет», — гаварыў Кастусь. «Зайду хіба. Парушу гордую самоту твою Келлі, калі не пагрэбуеш візітам беднай правінцыялкі. О, правялебная пані асветіць сваёй прысутнасцю маё сціплае жытло». І сур'ёзна дадаў: «Зойдзем разам да Янкі Гарэлага, нядаўна з бальніцы выпісаўся. А што з Яначкам? Ды як паездзіў тады па зоне, па выселеных вёсках, пазбіраў радыеактыўныя рушнікі, так і хварэе. Ужо 2 аперацыі зрабілі, але трымаецца. Нават экспедыцыю на Столеншчыну рухтуе». І аўтобус ад'ехаў. А дырэктарка яшчэ доўга стаяла ля дарогі, светлая і сумная. На вакзале Кастусь, развітваючыся, паціснуў руку Марку, павярнуўся да Магдаліны. «Не сумуйце, прынцэса, ваш крышталёвы туфлік абавязкова знойдзецца». «Вы мяне з папялушкай блытаеце», — холадна прамовіла Магда, нечакана для самой сябе працягнула руку з нейкім выклікам ці Кастусю, ці ўласнай незразумелай трывозе. «Да пабачэння». Ёй падалося, ці Кастусь сапраўды перад тым, як паціснуць яе руку, прамарудзіў, нібыта чагосьці баючыся. Ды не. Падалося, толькі з ёю нешта нядобрае. Зноў гэтае чуванне, нібыта нешта абрываецца ўнутры, як на арэлях. Здаецца, гістарычны самародак нічога не заўважыў. Не варта больш так жартаваць з сабой. Марк сказаў: «У, як ты расчырванелася. Гаварыў, надзявай капялюш, а то сонца напячэ. Ну, дык, вось і напякло».
Скрыўдзіш, пане браце. Шляхціц у кармазынавым кунтушы падкруціў няцвёрдай рукою руды вус, які зараз жа без сілы апусціўся, быццам зноў макнуўся ў чашу з гаспадарскім віном. Шляхетныя госці за ягонай спінай загулі разварушаным вуллем. Слова гостя закон, госць у дом, шчасце ў дом. Гэта была кулага, сармацкі звычай нязванага гасцявання падчас каляднага карнавалу. Усё, што можна з'есці і выпіць у доме, знікала ў высакародных чэравах. Пасля чаго аб'едзены да мышынага галоднага віску гаспадар мусіў далучацца да кампаніі і пераязджаць у маёнтак наступнага небаракі. Але гаспадар гэтага маёнтка парушыў звычай. Пан Гаштольд Дарбут стаяў на высокім ганку з драўлянымі калонамі і паглядаў на гасцей разумнымі цёмнымі вачыма з-пад крыху абвіслых павекаў, адчаго пагляд рабіўся вострым, як дзіда. І ўбор у яго быў несвяточны, чорны жупан, зверху кунтуш таго ж колеру падпярэзаны простым юлёвым пасам. Адзінае ўпрыгожанне – жалезны пярсцёнак. Пані браця, дзякую за шчаслівы візіт. Але, як бачыце, я ў жалобе. Памерла дарагая мне сваячка. О, няўжо пекная пані Дарбутова? Жахнуўся падобны да блезлага ката шляхціц з велізарным дыяментавым гузам на шапцы. Ганарлівыя вусны гаспадара з'едліва скрывіліся. Хаця памерлая была маёй найдаражэйшай сваячкай, панства наўрад ці яе ведае. Яна жыла далёка ад вас, паны браця. А ці не хоча пан Дарбут уяўнай сваёй жалобай унікнуць шчаслівага візіту? Пракрычаў нехта ж з-за чужых спін. Гаспадар паклаў руку на дзяржаль на шаблі. Яна гадзіная з усяго ягонага ўбрання была прыўкрашаная каштоўнымі камянямі. Хто лічыць мяне хлусам? Пытанне прагучала амаль мякка,
ціхенька, але госці, сярод якіх хапала задзірак, змоўклі, потым п'яна загулі. Пане браце, не так зразумеў. Няхай ваша мосць прабачыць гарачыя словы жалоба. Вядома, усе ж пад Богам ходзім. Вазкі няпрошаных гасцей выехалі за вароты маёнтка. Гаштольд Дарбут змрочна назіраў за ад'ездам кулаі. З-за дома да гаспадара выйшаў светлавалосы хлопец, падобны да маладога жытніка. Залатыя, як калосе, валасы, светлыя вочы. Пра якую нябожчыцу казаў ім пан Гаштольд? Гаспадар памаўчаў. Пра волю не ведалі яе? І ведаць не хочуць. Затапталі ў бруд і не заўважылі. Але сённяшні абзэндэн не прыбавіць вам папулярнасці ў акрузе, дакорліва прагаварыў хлопец. Кожны з тых нахабаў мае голас на сейміку. Нават радзівілы не ганьбяцца ўлагоджваць гэты статак. Сам гаворыш, статак. Не, Андрусь, не да твару мне заігрываць з быдлам. Я не пастыр. Я паляўнічы. Пойдзем, зоймемся зборамі на інакшае застолле. Пан Гаштольд перакладваў паперы ў патаемных шуфлятках сакрэтніка з чырвонага дрэва. Па разной паверхні сакрэтніка плылі велічныя фрэгаты, ветразі якіх надзімалі шчакастыя кудлатыя малойцы, апранутыя ніжэй пояса ў хмаркі. Адзін з іх, суровы паўночны вецер Барэй, меў няўлоўнае падабенства з гаспадаром. У дзверы кабінета нясмела пастукаліся. Пекная пані Дарбутова была нашмат маладзей за суровага мужа, але яе зялёныя вочы глядзелі засур'ёзна для маладой дзяўчыны. Пані, нібыта вясельны каравай, несла на выцягнутых руках шаблю. Вы маглі не рабіць гэта самі, прамовіў мужчына, узяўшы зброю. Доўгія вейкі жанчыны здрыгануліся. Мне хацелася ўбачыць вас перад ад'ездам. Гаспадар, стараючыся не сустрэцца з паглядам зялёных вачэй, паклаў старую шаблю на стол так беражліва, нібыта яна была жывою. Вы упэўненыя, што сапегі тыя людзі, за якіх варта паміраць? Гаспадар здрыгнуў, нібыта пытанне выцела яго, адказаў, як пераконваючы сам сябе: яны абараняюць Літву ад кароны. Яны здрайцы. Жанчына плыла па пакоі ў сваёй смарагдавай сукні, быццам фея-мятлушка з казкі.
пра забітага каралевіча. Вы гэта ведаеце. Дамогуцца прывілеі выкінуць усіх, каго звабілі. Усё ведаю, але не пайсці, калі клічуць памерці за айчыну, ганебна. На гэтай зямлі кожны павінен мець права маліцца ў той царкве, у якой маліліся продкі, і гаварыць на той мове, на якой яны гаварылі. Гаспадар абарваў размову, усвядоміўшы, што пачаў разважаць, быццам мае справу з роўным. Але гэтыя матэрыі занадта складаныя для вашай прыўкраснай галоўкі. Гэтую галоўку, магчыма, хутка пакрые ўдовін вэлюм ці пыл выгнання, але можаце не баяцца. Я не буду спрабаваць затрымаць вас. Жанчына гаварыла спакойна і горда, і толькі пільны назіральнік заўважыў бы, як сціснутыя яе тонкія пальцы аж збялелі. Гаштольд Дарбут упершыню дапытліва зірнуў на жонку. Тая смела сустрэла ягоны погляд. Што вы даручыце мне на выпадак, калі не вернецеся? Гаспадар памаўчаў, пагладзіў шаблю, што ляжала на стале, простую шаблю без упрыгожанняў, толькі з чаканым малюнкам на дзяржальне, вершнік на кані з узнятым мячом. Выхавайце майго сына так, каб ён у падобным жа выпадку, як і я, не вагаўся, як належыць учыняць. У дзверы зноў пастукаліся. «Пане, атрад гатовы! Пан Сташынскі чакае на двары!» Пані Дарбутова спахмурнела. «Нашто ты вязеш з сабой гэтага хлапчыску, Андруся Сташынскага?» «Ён мужчына, і ён ліцвін. Шкадаванне недарэчы». Пан Гаштольд паклаў рукі на плечы жонцы, зазірнуў яе зялёныя вочы. Суровасць на хвілю пакінула яго. «Напэўна, табе трэба было выйсці з аднаго з тых, хто зараз ладзіць балі. Я рада, што выйшла за цябе». Голас пані мімаволі здрыгануўся. «Настуся, прабач, я так і не ўпаляваў для цябе срэбную лісіцу, як колісь абяцаў».
Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Гэтую галоўку, магчыма, хутка пакрыю довін вэлюм ці пыл выгнання. Але можаце не баяцца, я не буду спрабаваць затрымаць вас. Жанчына гаварыла спакойна і горда. І толькі пільны назіральнік заўважыў бы, як сціснутыя яе тонкія пальцы аж збялелі. Гаштольд Дарбут упершыню дапытліва зірнуў на жонку. Тая смела сустрэла ягоны пагляд. «Што вы даручыце мне на выпадак, калі не вернецеся?» Гаспадар памаўчаў, пагладзіў шаблю, што ляжала на стале, простую шаблю без упрыгожанняў, толькі з чаканым малюнкам на дзяржальне, вершнік на кані з узнятым мячом. «Выхавайце майго сына так, каб ён у падобным жа выпадку, як я, не вагаўся, як належыць учыняць». У дзверы зноў пастукаліся. «Пане, атрад гатовы! Пан Сташынскі чакае на двары!» Пані Дарбутова спахмурнела. «Нашто ты вязеш з сабой гэтага хлапчыску, Андруся Сташынскага?» «Ён мужчына, і ён ліцвін. Шкадаванне недарэчы». Пан Гаштольд паклаў рукі на плечы жонцы, зазірнуў яе зялёныя вочы. Суровасць на хвілю пакінула яго. «Напэўна, табе трэба было выйсці за аднаго з тых, хто зараз ладзіць балі. Я рада, што выйшла за цябе». Голас пані мімаволі здрыгануўся. «Настуся, прабач, я так і не ўпаляваў для цябе срэбную лісіцу, як колісь абяцаў».
Ён у чорным, і яна ў смарагдавым. На хвілю яны засталіся зусім адны ў свеце, па-за жыццём і смерцю. Але на калідоры чуліся галасы. Тады мужчына зняў з пальца металёвы пярсцёнак і надзеў на палец жанчыны. «Перадасі сыну, калі яго пастрыгуць у падлеткі». Атрад быў невялікі, 20 узброеных вершнікаў. Пані Настасья стаяла на высокім ганку з драўлянымі калонамі, накінуўшы паўзверх смарагдавай сукні ваўчуру, падбітую зялёным сукном. Андрусю Сташынскаму жанчына, захутаная ў пышны мех, падалася такой маленькай, бездапаможнай і прыўкраснай, што захацелася нечым суцешыць яе, як у песні. Месячак з неба, зорку з палонкі, для пекнае пані, для чужое жонкі. Але пані глядзела на мужа. А то я азірнуўся на яе толькі адзін раз, калі ўжо сеў на коня. «Калі я не вярнуся, не марнуй сябе жалобай, не пазбягай добрага шлюбу. Я буду чакаць сустрэчы на гэтым свеце ці на тым». Снег ля дарогі блішчэў, быццам футра срэбнай лісіцы. Сейм прагаласаваў вярнуць княству некаторыя прывілеі. Можна было больш не бунтавацца. Шкада, гэтага не зразумелі асобныя гарачыя галовы. Мала ім прывілей, а заманулася незалежнасці ад кароны. Такія бунтаўшчыкі не былі патрэбныя ні кароне, ні Літве.
Шляхціц Гаштольд Дарбут за няіставыя ўчынкі супраць польскіх войскаў быў прысуджаны да зняволення ў вежы. Ад чаго б ён памёр там, судовыя паперы не расказваюць. Занатавана па волі Божае. Пані Дарбутова засталася ўдавой. Суседзі празвалі яе «Чорная пані». Дзівачку бачылі толькі ў чорных сармацкіх строях. Пра маладога Андруся Сташынскага ніякіх звестак гісторыя не захавала. Першыя таполевыя сняжынкі плылі па скверы маленькімі прывідамі. Вось тут быў склеп, тут, вось тут. Кастусь вадзіў пальцам па аркушы з акуратна перамаляваным планам. Дарэчы, бабуля перадала табе піражкі. З капустай. Ён дастаў з джинсавага заплечніка коробку ад вафельнага торта, загорнутую чорны пакет. І ад Карла Карлавіча сардэчнае кар. Яшчэ цёплае. Магдаліна не вытрывала, выхапіла прысмак, як 100 год не еш, адкусіла. Дзякуй. Я збіраюся зараз на кальварыю. Хмель пісаў пра гільзу. Калі паперы ў ёй ёсць шанс, што захаваліся, узяць шчуп, як у археолагаў, можа, камяні ад падмуркаў знойдзем, а? А ў гонар чаго чырвоная сукенка? Нібыта першамайскія святы прамінулі. Добра, што ў гэты момант Магда не паспела адкусіць наступнага кавалка, так разлавалася на сябе, бо няёмкасці шчымлення не праходзілі. І на гэтага нахабу, якому так лёгка і проста. Адказ гучаў выклікам. Мы з Маркам раніцай падалі заяву ў ЗАГС. Цёмныя вочы Сташынскага толькі трохі прыжмурыліся, нібыта пільней у яе углядаўся. Віншую. Вы цудоўная пара. Дарэчы, нявесты колісь былі менавіта ў чырвоных сукенках. Мода на белыя пайшла ад Марыі Цюдор, калі яна выходзіла за французскага прынца. У мяне проста іншай сукенкі няма. Скрозь зубы працадзіла Магдаліна. Я сукенак і спадніц не люблю.
І ён далей разважае пра магілы ды скляпенні. А чаму Магдзе балюча? Чаму? Дурніца. Заўсёды ж ведала, што гэты насмешнік зусім ёю не цікавіцца. Ды і яна ім. Гэта ейнае самалюбства не можа супакоіцца. Слухай, раз ты вучылася ў літаратурным інстытуце, што ты пішаш? Магда нават разгубілася. Артыкулы? Крытычныя? Які з цябе, прабач, крытык. Ні ведання, ні досціпу, ні рытуальнай злосці, а што для душы. І Магда нечакана сказала: я вершы пішу. Вершы? Прачытай. Паэтка разгубілася. Марку яна не паказвала свае рыфмаваныя спробы ўжо даўно, з тых часоў, як ён сказаў, што паэта з яе не выйдзе. І нікому не паказвала. Можна ўявіць, як спляжыць іх гэты спецыяліст, але радкі, як прызнанне злачынцы, чамусьці самі рваліся з вуснаў, чамусьці адчувалася: пры гэтым хлапцу можна. Толькі магілы ёсць у мяне. Траву понад імі ветер кране. І адгукнуцца сурмы нябёс, як над магілаю дрэва мой лёс. Я паўтараю вашы сляды, я разбіраю почырк сляпы, кветкі сплятаю, словамі ўю. Я вас не бачыла, я вас люблю. Яна чытала яшчэ і яшчэ. Кастусь не лгаў. Ён не захапляўся, не рабіў заўваг, сядзеў і слухаў. Што тут такога? Птушка спявае, таполя рассейвае белы пух, Магдаліна чытае свае вершы. Запомні, амаль жорстка сказаў Кастусь. Цябе не павінна турбаваць, што скажу я ці хто іншы. Слухай сябе. Ты яшчэ дзіця, але ў цябе пачалі расці крылы, і яны альбо ёсць, альбо іх няма і ніколі не будзе. Імітацыя палёту
Папяровыя самалёцікі, вышыня трыбуны, відавочныя гэтак жа, як і тое, што чалавек сляпы. Не бойся і не саромейся сваіх вершаў, яны крылатыя істоты. Але мне страшна, прашаптала Магдаліна. Чамусьці тое, што да мяне прыходзіць, такое сумнае. Можа быць, гэта ад таго, што я пачала пісаць на беларускай мове. У рускага паэта Георгія Адамовіча ёсць выказванне: «Грусть мира поручена стихам. Не будьте же изменниками». Так что не бойся і пачытай яшчэ. А па скверы ішоў Марк Ялецкі. Нібы не заўважыўшы Сташынскага, загаварыў да Магды: «Добра, што тваю сукенку відаць за квартал. Я, між іншым, столік у кавярні замовіў, а ты...» Павярнуўся да Кастуся, не хаваючы раздражнення. Адчапіўся б ужо ад дзяўчыны. Кастусь узняўся з вінаватым выглядам, ускідаючы джинсавы заплечнік за спіну. «Прабач, Марк, але я не ведаў, які ў вас дзень. Пакуль Магдаліна не прызналася. Віншую вас!» «Кастусь, вы на кальварыю?» Затрымала яго Магда і зірнула на Марка такімі зялёнымі вачыма, што пярэчыць было нельга. Марк, паслухай, пойдзем з ім. Гэта ж апошні след». У шатах дрэў сноўдалі вароны. Усе планы былі дарэмныя. Нябожчыкаў тут пачалі хаваць нашмат раней, чым месца сталася афіцыйнымі гарадскімі могілкамі. Гэта быў некропаль-лабірынт, дзе магілы былі над магіламі, а памяць жабравала на пагосце. На Кастусёвым плане значылася 3 склепы справа ад касцёла. Ад аднаго застаўся падмурак, на месцы другога паўзарослая яміна ад бомбы. Трэці ацалелы не меў блакітнага трохкутніка. На сметніцы ля цаглянай сцяны валяліся ржавыя крыжы, парудзелыя вянкі, расколатая мармуровая пліта з магілы былога мінскага губернатара. Карціну дапаўнялі свежыя яміны і барозны, быццам тут нядаўна гізавала сям'я дзікоў.
Ну што, будзем магілы кастусёвай драцінай пароць? З'едліва зваўся Марк. Арыгінальна я святкую заручыны. Кастусь моўчкі садраў газеты са сталёвага шчупа, штыраў метр даўжынёй з разметкай і завостраным канцом. Магда ўявіла, як гэты завостраны канец уваходзіць у мяккую магільную зямлю і ў... Не. Не, далей лепш не дадумваць. Давайте на пачатку ў той ацалелы склеп. Прыкметы не супадаюць, змрочна сказаў Кастусь, ды і мінулы раз замок вісеў. У тым склепе трунары ды прыбіральшчыкі свае прылады звалілі. Склеп перабудоўвалі? Глядзі, увесь як у латках, а наверсе ля даха закладзена старымі цаглінамі, нібыта і са слядамі фарбы ёсць. Магдзе надта не хацелася пачынаць пошукі сярод магіл. Да здзіўлення Кастуся замок вісеў на клямцы, зачапіўшыся зламаным рагом. Унутры кавалкі старога лінолеуму, скрынкі, цэгла, рыдлёўкі, гнілыя анучы, бляшанкі утваралі на земляной падлозе кратэры і рыфы. Але ў гэтым адчуваўся парадак, падабенства ложкаў, пасярэдзіне нібыта столік з кавалка фанеры і цаглін. Пад сталом тры некранутыя бляшанкі рыбных кансерваў. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Склеп перабудоўвалі? Увесь як у латках. Наверсе ля даха закладзена старымі цаглінамі. Нібыта і са слядамі фарбы ёсць. Магдзе надта не хацелася пачынаць пошукі сярод магіл.
Да здзіўлення Кастуся замок вісеў на клямцы, зачапіўшыся зламаным рагом. Унутры кавалкі старога лінолеуму, скрынкі, цэгла, рыдлёўкі, гнілыя анучы, бляшанкі утваралі на земляной падлозе кратэры і рыфы. Але ў гэтым адчуваўся парадак. Падабенства ложкаў, пасярэдзіне нібыта столік з кавалка фанеры і цаглін. Пад сталом 3 некранутыя бляшанкі рыбных кансерваў. Бамжы начавалі. Грэбліва скрывіўся Марк, падфутбольваючы нагой пустую бутэльку. Ды не, бамжы калоцца не будуць. Вунь, шпрыцы і піва з бляшанак не п'юць, запярэчыў Кастусь. А, вось і правы кут. Ого! Ну і яміна. Ды што тут рабілася? Гранату ўзрывалі ці што? Вось гэтую? Магдаліна трымала ў руках 2 жоўтыя жалязякі. Кастусь выхапіў знаходку. Палова ад снарада. Ты яшчэ першай сусветнай. Марк узяў адну з жалезак. І праўда, 122-міліметровы. Такімі з нямецкіх гаўбіц білі. Магдаліна кінулася перабіраць смецце. Шукайце ж, шукайце, яны былі тут, паперы, у гэтым снарадзе. Пошукі цягнуліся ўжо 3-ю гадзіну. Чэрвеньскі дзень доўгі, але ж ён мусіў скончыцца. Вечарэла. Маладыя людзі нагадвалі ахвяр залатой ліхаманкі, нават касцюмчык Марка, як гаспадар не ашчаджаў яго, жывапісна прыўкрасілі брудныя пісяі. Га-га-га-га-га! Гарлалі вароны. Крык даносіўся з краю могілак. Вароны хмарай узляцелі над шатамі, але іх карканне не магло заглушыць галасы прыхадняў. Людскія постаці рухаліся між помнікаў, быццам гулялі ў дзіўную гульню. Спыняліся, падскоквалі, тузаліся, набліжаючыся да склепа. Яны крыжы на помніках ламаюць, гады! Кастусь рынуўся на пярымы. Магда, дай мне руку, сыходзім. Марк пацягнуў дзяўчыну супрацьлеглы ад крыку бок. Магда ўпіралася і крычала: «Кастусь! Кастусь, стой! Стой, пачакай! Мы міліцыю паклічам!» Ідыёт твой Кастусь! Дык ты ж не будь ідыёткай, бяжым! Але постаці ў чорных скураных куртках з заклёпкамі абкружылі Магду і Марка.
Яны не былі страшныя. Падлеткі ў скуранках, сімпатычныя твары, дагледжаныя спартыўныя целы. Страшнымі былі вочы, пустыя, як у аглушанай рыбіны. Што вы робіце? Што вы робіце? Вашыя дзяды тут таксама могуць ляжаць. Кастусёў голас зрываўся ад гневу. Магда зірнула з-за Маркавага пляча. Гісторык неяк дзіўна, выпрастаўшыся, ішоў між двух падлеткаў, якія быццам па-сяброўску да яго прыціскаліся. Раптам Магда зразумела, што яму заламалі рукі. Дзяўчына не паспела ні спалохацца, ні ўсвядоміць, што адбываецца. Так імкліва ўсё здарылася. Адзін з прыхадняў зароў: «Яны у нашым склепе капаліся!» Хутка са склепа данесліся лаянка і выццё. Няўжо за кансерваў хвалююцца? Ампулы дзе? Ампулы дзе? Дзе ампулы? Вочы іх зрабіліся зусім белыя. Яны ў маску нашу забралі. Ды яны мянты. Магда нічога не разумела. Да Марка падышоў хлопец у скуранцы. Ён быў нашмат старэйшы за пуставокую дзятву. Смуглявы твар жаўцізной і вочы не шалёныя, як у тых. Разумныя, нават сумныя вочы, як у добрага гаспадара, які ідзе калоць любімае свінчо. Адкуль ведалі пра УМАЗ? Адкуль? Аддайце. Паслухайце, мы нічога не ведаем пра ваш УМАЗ. Гэта непаразуменне. Марк гаварыў важка, внушальна. Смуглявы зіркнуў на яго раскосымі вачыма амаль весела. А якога ражна перапаролі склеп, а? Костачкі калекцыяніруеце, так? Гэта я іх сюды прывёў. Кастусь таксама гаварыў цвёрда і важка, і ўсе павярнуліся да яго. Я гісторык. Зараз пакажу пасведчанне з інстытута. Я маю права на археалагічныя даследаванні. Кастусь падняў свой джинсовы заплечнік, які валяўся ля ўхода ў скляпенне, дастаў зялёную кніжачку. Вось. Смуглявы ўзяў дакумент, няўважна пакруціў у руках і кінуў назад Кастусю. А ў гэтай гільдзе
былі дакументы, якія нас цікавяць. Праўду казаў Цяпа. Знайшоўся пакупнік на паперкі. Выгукнуў нехта за спінай Магды. А мы іх паліць хацелі. Са склепа даляцела адчайная: Цяпа! Цяпа! Яны бібулкі з кайфам патрушчылі! Усе 5! Усе 5! Смуглявы спыніў скавытанне сваёй зграі. Што рабіць будзем? Марк па-ранейшаму гаварыў ветліва і спакойна, але Магда са здзіўленнем заўважыла, што ён успацеў. Мы, відаць, зрабілі вам нейкую шкоду. Гэта выпадкова. Мы кампенсуем. 100 рублёў. Змрочна кінуў Смуглявы, якога чамусьці гэтак смешна і бяскрыўдна звалі Цяпай. Марк, не турбуйся, вінавата прагаварыў Кастусь. Гэта цалкам мая віна, я знайду грошы. А вы? Звярнуўся Сташынскі да Смуглявага. Як я зразумеў, маеце патрэбныя мне дакументы. Я гатовы таксама выкупіць. Цяпа падумаў. За паперкі вашы цана спецыяльная. Нясі яшчэ 100, не памылішся. А можа мне яшчэ што заманецца? Я фантазёр. Ну, шуруйце за грашыма. Дзяўчынка пакуль з намі пасядзіць. Мы яе вінцом пачастуем. Ды, я з вамі пасяджу. Кастусь гаварыў нязмушана весела. У гэтых сёння свята, яны дакументы ў ЗАГС падалі. Марк, ты Янку Гарэламу патэлефануй, ён усё зробіць. Пасля разлічымся. У мяне з сабой 30 рублёў. Вазьміце як залог. З палёгкай прагаварыў Марк, сунуў грошы Смугляваму і пацягнуў за сабой Магдаліну. 170 за намі, я хутка. Не паспелі дайсці некалькі крокаў. Не. Адкуль нам ведаць? Будзеце вы
гэтага з хвосцікам выкупляць. А можа не? Не? Дзяўчынка застанецца. Магда адчула, што Маркава рука ўздрыгвае. Я з ёй застануся. А ты, дядька, па грошы пойдзеш. Нявесту сваю выкупіш. Распарадзіўся Цяпа. А раз паненка нашай кампаніі грэбуе, з ёй гэты хіпі пасядзіць, а мы прыглядзім, каб ён табе рогі не наставіў. Марк знікаў за дрэвамі, але страху не было. Чаго баяцца тут у цэнтры горада, калі вунь за агароджай, аддзяленне міліцыі, вунь ходзяць людзі, ездзяць машыны. Да таго ж яшчэ дастаткова светла. Кіця, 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 кіця. Між магіл рухалася дзіўная постаць. Старая, у капялюшыку ў доўгай цёмнай сукенцы, на якую было накінута нешта падобнае да рыбацкай сеткі. Ці, зноў гэтая вар'ятка, зашипеў Цяпа. Значыць, зараз бабулькі ад касцёла паваляць. Давайте, гасцей, сюды, а мы з лысым павартуем. Сева няхай па траўку збегае. Грашыма ад дзядзькі разжыліся. Кастуся і Магду штурханулі ў склеп. За імі зайшлі яшчэ 4, зачынілі дзверы. Скрозь сляпое акенца святло прасявалася так ашчадна, як у краіне ценяў пад той бераг леты. Падлеткі уселіся на кучы смецця. Засвяціўся агеньчык цыгарэты, варухнуўся, паплыў у бок, быццам далёка-далёка блукаў нехта з чырвоным ліхтарыкам.
Магда заціснулася ў кут, і таму, што месца было мала і са страху. Пад нагамі нешта пахруствала. Цяпер у цемры усвядомілася, што яны не проста ў старым будынку, а ў склепе за брамай на той свет. І страшна падумаць, што пад нагамі. Кастусь стаў побач. Не бойся, не бойся. Раптам цемра выбухнула рогатам, і Магда інстынктыўна прыхінулася да Кастуся. Яны ўпершыню былі блізка адно да аднаго. Дзяўчына схавала твар у яго на грудях, і страх знік. Побач гучалі анекдоты пра вучылак, напэўна, беспрытульнікі, што збіраліся на гэтых могілках паўстагоддзя таму, былі больш шчаслівыя, чым гэтыя падлеткі ў скуранках. Яны не мелі на каго крыўдаваць. А ў гэтых былі жывыя бацькі. Агеньчык цыгарэты з дзіўным пахам пераплываў ад аднаго ценю да другога. Магда падумала, што і яны з Кастусём цяпер цені. Плынь жыцця абцякала іх. Сэрца Кастуся білася моцна і хутка, і Магда адчула, што яе ўласнае сэрца зноў абрываецца і ляціць. Куды? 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 Дзяўчына скаланулася. Рука Кастуся асцярожна кранула яе валасы, пагладзіла, затрымалася. Ён туліў яе галаву да сябе, але ягоная рука дрыжэла. І Магда раптам зразумела, што ён адчувае тое самае, што і яна. І зямля загайдалася пад яе нагамі. Сапраўды, быдонне харонавага чоўна, і каб не знікнуць назаўсёды ў краіне ценяў, Магда ўхапілася за таго, хто стаяў з ёй побач,
і чыё сэрца білася ўсё хутчэй, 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 быццам ён даганяў сваё скрадзенае шчасце. Нешта госці нашы прыціхлі. Чаго прыціхлі? Прыціхлі. Прамень ліхтарыка, як клінок, разануў па цемры. Во, глянь, што робіцца! З кім жа тады дзяўчына заяву падавала, а? З гэтым хвастатым? Ці з тым дзядзькам? Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. І Магда адчула, што яе ўласнае сэрца зноў абрываецца і ляціць. Куды? Дзяўчына скаланулася. Рука Кастуся асцярожна кранула яе валасы, пагладзіла, затрымалася. Ён туліў яе галаву да сябе, але ягоная рука дрыжэла. І Магда раптам зразумела, што ён адчувае тое самае, што і яна. І зямля загайдалася пад яе нагамі. Сапраўды бы донне хаўронавага чоўна, і каб не знікнуць назаўсёды ў краіне ценяў. Магда ухапілася за таго, хто стаяў з ёй побач, і чыё сэрца білася ўсё хутчэй, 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 быццам
ён даганяў сваё скрадзенае шчасце. О, нешта госці нашы прыціхлі. Прамень ліхтарыка, як клінок разануў па цемры. О, глянь, што робіцца. З кім жа тады дзяўчына заяву падавала? З гэтым хвастатым ці з тым дзядзькам? Калі яны адышлі адно ад аднаго з расчыненымі дзвярыма скляпення, дрэвы велічна змыкалі цёмныя шаты, між лістоты міргала першая зорка, фізіяноміі падлетка ў скуранках крыліся усмешкамі, а Цяпа гаварыў: «Так, так, не даглядзелі мы, хоць дзядзьку абяцалі. Трэба чырвонец саступіць». Марк прынёс для Магды белую куртачку і клапатліва дапамагаў зашпіліцца. Чырвоная сукенка хавалася пад белым быццам правіна. Бялявы хлапчыска пералічваў грошы. 170 рублёў. Падлеткі задаволена загулі. Ну што, у разліку? Цяпа зрабіў рукой шырокі жэст. «Арывідэрчы, Рома, тупайце на ўсе 4». «А паперы з гільзы?» – азваўся Кастусь. «О, ха-ха, а на паперы? На паперы я ж сказаў, цана спецыяльная». Вочы Цяпа таксама ненатуральна блішчэлі, відаць. Траўкі Сева прынёс. Вы ж атрымалі за тыя паперы 100 рублёў. Ха, атрымалі. А я фантазёр. Магда адчула, што гэты чалавек на мяжы свядомасці. Марк цягнуў яе ў бок брамы, шэптам выказваючы ацэнку ейным разумовым здольнасцям. Але яна марудзіла, прыслухоўваючыся да перамоў. Што вы хочаце яшчэ атрымаць? Кастусь стараўся быць спакойным. А што трэба чалавеку для шчасця, а? Хлеба і відовішч. Голас смуглявага гучаў Лена. На хлеб мы ад вас атрымалі. А цяпер нам патрэбныя відовішчы. Падлеткі пачалі наперабой выказваць свае пажаданні. Спрэс непрыстойныя. Цяпа спыніў іх. Каханне і смерць. Што яшчэ можа
Разогнать нуду жыцця. Выбирайте. Або дзяўчынка пакажа нам стрыптыз. Зараз цямнее, мы подсветим ліхтарыкамі. Прыгажосць на фоне магіл. Узбуджае. Не, ніякага гвалту. Сеанс 10 хвілін. Так, 10 хвілін і паперы вашыя. О, Цяпа, у нас паэт, горда прагаварыў налыса стрыжаны хлапчук. Гэта проста пераходзіць усе межы. Зароў Марк. А ну, пайшлі адсюль. І тузануў Магду за руку. Стрыптызу не будзе. А што за другім разам? Гэтак жа спакойна спытаў Кастусь. Што за другім разам? За другім разам хто-небудзь з вас пайграе са мною ножычкі. Па якіх правілах? Сам-насам да першай крыві. О, не цікава, давайте да трэцяй. Працягнуў хтосьці з падлеткаў. Да сёмай, гэта круто. Добра, давайте да сёмай. Святло ліхтара ля касцёла дазваляла разглядзець, як блішчаць вочы чалавека ў скуранцы. Ды ці маеш патрэбнае нам? Адзін з хлапчукоў яго зусім разабрала траўка, так што хістаўся, чарацінай дастаў з чорнага пакета пляскатую кардонную коробку і працягнуў смугляваму. Той няспешна зняў накрыўку. Вось, падыдзі, зірні. Кастусь коротко ўздыхнуў. Яны. Вы сабе як хочаце, а я ў гэтым шоу не ўдзельнічаю. Голас Марка грымеў на ўсе могілкі. У мяне яшчэ 20 рублёў ёсць. Бярыце і разышліся. Цяпа скрывіўся. Схавай грошы, дзядзька. Давай, Сева, падпалі паперкі.
Давай, відаць, пакупнікам яны без патрэбы. На рагу першага аркушыка расцвіла чырвоная кветка. Марк, Магда, ідзіце дамоў, цвёрда сказаў Кастусь. Гэта ўжо мая справа. І да смуглявага: давай, пагуляем у ножычкі. Смуглявы задаволена ўсміхнуўся, пацягнуў маланку на скуранцы. Распранайся да пояса. Не трэба. Не трэба, лепш я. Магда вырвалася ад Марка, адбеглася і дрыжачымі рукамі пачала расшпільваць куртку. Зацікаўлена загулі падлеткі. Але Кастусь раўнуў: калі ты зараз гэта зробіш, я буду гуляць у ножычкі з усімі імі. Марк, чаго ты чакаеш? Забірай яе! Магда адчула, як дужа рукі Марка адрываюць яе ад зямлі, і ён нясе яе да выхаду з могілак, нягледзячы на пратэсты. Ужо ля брамы іх нагнаў адзін з хлопчыкаў. Вы гэта міліцыю не клічце, а? Цяпа майстар на смерць не зарэжа, падрапае толькі. Калі менты падыдуць, гамон хвастатаму, цяпа любіць, каб сумленна ўсё было. Магдаліна плакала ля белай брамы і рвалася на могілкі. Марк затуляў яе ў абдоймы, штосьці супакаяльнае нашэптваў, спрабаваў адвесці далей. Дарэмна. Ну не будзеш жа ў цэнтры горада цягаць на плячы дзявулю. На іх і так азіраліся рэдкія прахожыя. Дзейнічала толькі пагроза, што калі яна не перастане раўці, зацікавіцца міліцыяй, цяпа вырашыць, што гэта несумленна. А з могілак даносіўся вясёлы хор: 3, 4, 5. Нібыта там гулялі ў жмуркі. Вароны зашумелі ў чорных нетрах шатаў, быццам паўз іх праляцела нечая душа. 7! Магда вырвалася з абдоймаў Марка і кінулася па цёмнай прысадзе, далёка ў канцы якой гарэў агеньчык над дзвярыма касцёла, як сумны анёл. Цішыня палохала. Ад яе спынялася сэрца.
між магіл павольна рухалася чыясьці постаць. Кастусь, Кастусь, што з табой? У святле ліхтара Магдзе падалося, што ён памірае, спрэс заліты крывёю. Хлопец прыціскаў да грудзей свой заплечнік у цёмных плямах і усміхаўся. Усё нармальна. Толькі драпіны. Праўда, Цяпа перамог. 4-3 на яго карысць. Але нават паабяцаў прыйсці на краязнаўчы гурток. Прыдурак! Прашыпеў скрозь зубы Марк. Папер ідзе! А тут... Кастусь паказаў на заплечнік. Давай, яны ж належаць Магдзе! Ты ж сам казаў. Кастусь паслухмяна адкрыў заплечнік. Марк выхапіў коробку, загорнутую ў чорны пакет, і паклаў свой дыпламат. Магдаліна, пайшлі. А ён? Господзе, калі ж гэта скончыцца? Марк дастаў з партманета грошы і раздражнёна працягнуў Кастусю. На табе 3 рублі на таксі. Той адмоўна пакруціў галавою. Дзякуй. Свае ёсць. І заўтра вярну 200 рублёў. Ялецкі толькі раздражнёна фыркнуў. Янку свайму вернеш. Ягоныя грошы. Магда вырвала руку з рукі жаніха. Якое таксі? Якое таксі? З яго ж кроў капае. Перажыве. На асветленай вуліцы Кастусь прагаварыў, гледзячы ў зямлю. Даруйце, калі ласка. Бывай, прынцэса. І пайшоў. І яны ўжо ніколі не... Гэта сапраўды горш за смерць. Кастусь, пачакай. Магда расшпіліла куртку, сарвала з сябе, працягнула Марку. На, і аддай мне, калі ласка, паперы дзеда. Я іду з ім, з Кастусём.
Марк не зрэагаваў, толькі здзіўлена падняў бровы. Магдаленка, я ўжо прывык да тваіх выбрыкаў, але мусіць жа быць мяжа. Не забывай, што мы пачалі сямейнае жыццё. Але Магда наблізілася да Кастуся, і яе зялёныя вочы палалі. Ты кахаеш мяне? Кастусь помаўчаў і сказаў вельмі проста: я памёр бы за цябе. Зірнуў на Ялецкага. Прабач, Марк, я, праўда, гэтага не хацеў. Ты просто нягоднік, пагардліва зваўся той, звярнуўся да нявесты. Магда, не дуры, пасля сама будзеш вельмі шкадаваць. Прабач, Марк, можа, я і пашкадую, але ты не пашкадуеш, прынцэса. Кастусь схапіў дзяўчыну на рукі, падняў над сабой, закружыў. Я хачу 3 сыноў каралевічаў і 3 дачушак прынцэс. На сваю МНСаўскую зарплату карміць іх будзеш. Сталёвы голас Марка вярнуў закаханых на зямлю. Магда падбегла да жаніха, абразліва шчаслівая. Марк, міленькі, я нічога не магу змяніць. Ты мужны, добры. Аддай мне рукапіс і даруй, Марк. У прывідным святле ліхтара твар Марка здаваўся сапраўды высечаным з каменю. Гэта мая памылка. Трэба было зрабіць цябе жанчынай, ты ж усё роўна вернешся да мяне. Хто яшчэ будзе з табой так нянькацца? А паперы, прабач, я пакіну сабе. Чаму? Чаму? Разгубілася Магда. Таму што на пачатку імі павінны заняцца адпаведныя органы, а то налятуць зараз усялякія энтузіясты з хвосцікамі. Кастусь неўразумела паспрабаваў усміхнуцца. Марк, ты жартуеш? Мне не да жартаў, як ты мог бы здагадацца. Кастусь бялеў. Гэта подла. Магда умаляла: Марк, дарагі, я разумею, гэта тваё самалюбства, але столькі жанчын мараць пра такога мужчыну, як ты. Ты для мяне проста занадта добры. Я не падманвала. Я проста не ведала, што такое каханне. Прашу цябе, не рабіся ворагам. Ты ж не хочаш сапраўды перадаць паперы майго дзеда гэтым. Не толькі хачу, але і павінен. Важка, нават насмешліва сказаў Марк і рушыў
да аўтобуснага прыпынку. Стой! Стой! Кінуўся ўслед Кастусь! Стой, аддай рукапіс! Забяры, падонак, як забраў маю нявесту. Марк раптам зрабіў рэзкі рух рукой, і Кастусь сагнуўся напалам, хапаючы ротам паветра. Але зноў дагнаў Марка яшчэ хвіля, і яны ўдвух пакаціліся па зямлі. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе апошнія старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. А паперы, прабач, я пакіну сабе. Чаму? Разгубілася Магда. Таму што на пачатку імі павінны заняцца адпаведныя органы, а то налятуць зараз усялякія энтузіясты з хвосцікамі. Кастусь невразумела паспрабаваў усміхнуцца. Марк, ты жартуеш. Мне не да жартаў, як ты мог бы здагадацца. Кастусь бялеў. Гэта подла! Подла! Магда умаляла. Марк, дарагі, я разумею, гэта тваё самалюбства, але столькі жанчын мараць пра такога мужчыну, як ты. Ты для мяне проста занадта добры. Я не падманвала, я проста не ведала, што такое каханне. Прашу, прашу, Марк, не рабіся ворагам. Ты ж не хочаш сапраўды перадаць паперы майго дзеда гэтым. Не толькі хачу, але і павінен. Важка, нават насмешліва сказаў Марк і рушыў да аўтобуснага прыпынку. Стой! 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 Кінуўся ўслед Кастусь. Аддай рукапіс! Забяры, падонак, як забраў маю нявесту! Марк раптам зрабіў рэзкі рух рукой, і Кастусь сагнуўся напалам, хапаючы ротам паветра, але зноў дагнаў Марка.
Яшчэ хвіля, яны удвух пакаціліся па зямлі. Марк падмяў пад сябе хлопца, біў з такой злосцю, што Магда падумала: заб'е. Але вось наверсе Кастусь. Магда, дыпламат! Дзяўчына кінулася да маркавага чамаданчыка, паспрабавала адкрыць. Проста ля іх спынілася міліцэйская машына. Трое здаровых міліцыянтаў расцягнулі ваякаў. Супакоіцца? Супакоіцца. Вашы дакументы. Марк дастаў з задняй кішэні нагавіцаў чырвоную кніжачку, разгарнуў. Міліцыян, што трымаў Ялецкага за каршэнь, адышоўся і разам з двума саслужыўцамі узяў пад казырок. Якія будуць распараджэнні? Марк змрочна абтрос безнадзейна сапсаваны касцюмчык. Забярыце ў дзяўчыны дыпламат. Давайце сюды. Адкрыў. Упэўніўся, што каробка на месцы. Завязіце мяне на Валадарскага. А што з гэтымі рабіць? Ялецкі азірнуўся на Магду і Кастуся. На хвілю яго вочы ненавісна бліснулі, жорсткая усмешка перакрывіла вусны, але змянілася стомай. Адпусціць. Машына ад'ехала. Цікаўна, што на разумнай адлегласці назіралі за сцэнай. Расчаравана вярнуліся на прыпынак. А пацалункі... Пацалункі не бачылі. Абдоймы. Падумаеш, відовішча. Яны пайшлі пешкі. Праз аксамітную цемру. Дзве іскрынкі, якія свяціліся адна для адной. Час ад часу яны спыняліся і зліваліся ў адну. А я цяпер пераплыў бы Дняпро, мройна прагаварыў хлопец. А мне цяпер хлеба з салам. Гэтак жа мройна прагаварыла дзяўчына, прахінуўшыся галавой да пляча свайго спадарожніка, рассмяялася. А яшчэ кажуць, што каханне адбірае апетыт. О, дык у мяне ж засталіся піражкі, што ты не даела, узрадаваўся хлопец. Адзін знойдзецца для прынцэсы, напэўна. Кастусь палез у свой заплечнік і раптам замёр. Што з табой?
спалохалася Магдаліна. Ты ведаеш, цяжка паверыць, але Марк, здаецца, забраў пакет з тваімі піражкамі. Так, з піражкамі. Ты хочаш сказаць? Вось ён! Рукапіс! Вось ён! У святле ліхтара Магда прачытала першыя радкі, напісаныя на пажаўцелай паперы цвёрдым круглым почыркам, і ледзь не выпусціла сшытак. Толькі магілы ёсць у мяне, траву панад імі вецер кране. Можа быць, гэта сон? Гэта ж яе вершы. Але далей ішло іншае. Я да сваіх не ўздымуся нябёс, толькі магілы, шлях мой і лёс. Бедны нашчадак, за спадчыну гэту не папракай ні бараку паэта, разам з табой на пагосту здымусь, спіць у магілах моя Беларусь. Хлопец гадоў 26, з сабранымі на патыліцу ў хвосцік валасамі і усмешлівымі вуснамі. І зеленавокая дзяўчына, гнуткая, як лазінка, схіліліся, абняўшыся над вялікім пісьмовым сталом з чорнага дрэва. Перад імі ляжалі разгорнутыя часопісы. У маладых людзей быў аднолькавы выраз твараў. З адбіткам шчасця, нехвіліннага, бурлівага, такога, што расце свойскім дрэўцам у садзе тваіх будняў і непрыкметна мацнее з года ў год. Вернутыя вершы. Усё-ткі неяк банальна назвалі. Нічога, галоўнае, публікацыя з'явілася. А водгукаў колькі. І добра, што дамагліся прыпіскі з асабістага архіва Магдаліны Дарбут-Сташынскай. О! Цяпер твае правы ніхто не аспрэчыць. Затое пачнуць казаць, што я дзедавы вершы выдаю за свае. Не бойся, не трэба хвалявацца. Твая падборка даказала, што ты самастойны паэт,
Са сваім бачаннем свету гэтага не падробіш. І добра, што абедзве публікацыі з'явіліся адначасова. Магчыма, задумліва сказала дзяўчына. А што ты даведаўся пра Хмеля? Пра Хмеля? Ведаеш, хлопец адхінуўся ў крэсле, падбіраючы словы. Нам цяжка іх судзіць. Невядома, якое пекла яны прайшлі, хто і чым кіраваўся. Я магу толькі прыблізна аднавіць падзеі. Твайго дзеда, беларускага караля. Сябры бераглі ад найменшых падазрэнняў. Калі пачалі арыштоўваць, ён быў апошні, каго маглі западозрыць. І на допытах ніхто са змоўшчыкаў яго не назваў, але ў гэты ж час арыштавалі тваю бабулю. Не ў сувязі з гэтай справай. Напэўна, у цябе ейны характар. Іван Хмель выкупіў яе волю тым, што здаў яе мужа, потым спрабаваў загладзіць віну, рыхтаваў каралю пабег, за што і быў зноў арыштаваны. Но падрабязнасці навечна канулі ў лету, і толькі бурбалкі пайшлі. Бог усім суддзя. И застаются нам одни могилы. Дзяўчына закрыла твар тонкімі рукамі і раптам адчула, што на палец побач з заручальным пярсцёнкам слізнула нешта холоднае і цяжкое. Просты жалезны пярсцёнак з роўнаканцовым крыжам. Не, гэта не той самы, прагаварыў Кастусь, цалуючы руку жонкі. Я замовіў
дакладную копію. Няхай пераходзіць далей з пакалення ў пакаленне. Так? Кром, пацвердзіў нехта за іх спінамі, узняўшы такі вецер сваім з'яўленнем, што старонкі часопісаў пачалі перагортвацца. А-ха-ха-ха! Карлуша! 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 Хлопец і дзяўчына са смехам азірнуліся. Крумкач тупатаў па падлозе, пазіраючы разумнымі чорнымі вочкамі. Ён ведаў, што ўсё мінае. Але ёсць ніты, якія ўплятаюцца ў свой часу разнакаляровымі сцяжынкамі, то знікаючы, то зноў выходзячы на шэрую паверхню. Хто ведае? Можа, мой ці ваш лёс таксама працяг, частачка гэтай каляровай ніткі. І хто мы такія, каб і рваць, і зблытваць ніты ў тым, што саткана не намі. Слухай, Аццяпа прыйшоў у бібліятэку на краязнаўчы гурток. І разам з гэткім лысым хлапчыскам прывалок 2 магільныя крыжы 18 стагоддзя. Уяві сабе, на звалцы адкапалі. Загадчыца бібліятэкі пералякалася. Цяпер у экспедыцыю да Янкі папрасіўся. І яшчэ 2 з ягонай каманды. Гэта значыць, што жыве Беларусь. Жыве.
Сябры, вы слухалі апошнія старонкі аповесці Людмілы Рублеўскай «Пярсцёнак апошняга імператара». Выконвала артыстка Маргарыта Захарыя.